Як твае справы, акрамя таго, што ты падняўся вельмі рана Ой, для цябе? О. Зараз трэба сабрацца у кучу, да кучы. Так мы справы. Я цяпер у адным з табой клубе. Нічога сабе. А я нават і не ведаю. Я ў гэтым, у джуніор-клубе, ведаеш? Ровар жа набыў. У гэтым пляне, окей. Ну і як яно? Ты там все наладзіў, все паставіў? Я ўжо нават і пераналадзіць паспеў. Ужо і некалькі разоў цэп смазваў воскавай смазкай. І бараны гэта вельмі цікавая рэч. Я раней ніколі не ездзіў з такімі кручонымі рулямі. Я ў афігі. Вельмі зручная штука. Круто. Ёсць там для Вроцлава пакатаць нормально? Вакол Вроцлава 45 кілометраў траса. Менавіта роварнае нешта, так? Роварнае, так. Круто. Ось, таму дзякуй табе за падказкі ў чаце. Да, без праблем. Ты там яшчэ хайкаў вельмі прыгожа. Это штосьці таксама ля Вроцлава, ці што гэта? Ну, адносна, там 100 кілометраў на мяжы з Польшай і Чэхіяй ёсць гара, такая называецца Снежка. Ось, мы жонкай туды любім хадзіць. Там ёсць пад'ём вельмі просты, але ён знаходзіцца часткова на чэшскай старане, мы не можам на чэшскую сторону ісці. Таму мы заўсёды падымаемся па хардкорнай старане. Нешта нам упёрлася ў панядзелак туды зганяць. Ну, зганялі, падняліся. Першы раз падняліся амаль што увечары, бо я звычайна не люблю ноччу спускацца, у мяне такая фантазія дурнаватая. Але гэтым разам жонка угаварыла і падняліся, і якраз на самым піку, там дастаткова высокая гора, на самым піку заход сонца быў, і ён быў такі чырвоны, розавы. У мне ёсць відос, я можа кудысьці выкладу, дзе я крычу розавы закат, і ў мяне гэтая сонейка чырвоным святлом на мяне свеціць, там цені. Ну, адчуванне нібыта ты ў космосе, на Марсе якімсьці. Вельмі круто. Вось, такія навіны. У цябе што распавядай? Нет, цяпер мне трэба перастаць спяваць у галаве розавы закат РСП. Вось. У мяне, я сёння патрапіў у невялічкае ДТЗ, дарожна-транспартнае здарэнне на ровары, за скутарам тут ля офіса. Таму пакуль все яшчэ трошкі адыходжу. Вось. Але нармальна. Я фізічна жывы, все добра, чалавек таксама добра, все. Мы абмяняліся тэлефонамі, сустрэнемся пасля працы, абмеркаваць. У нас удвая, напэўна, дваіх ёсць страхоўкі, таму все добра. Вы попалі ў ДТЗ і абмяняліся тэлефонамі, каб абмеркаваць, што здарылася? Ну так, бо зараз усіх мітынгі, все занятыя, і мы сустрэнемся пасля працы і абмяркуем, што рабіць. Нічога сабе, так можна было рабіць? Ну так можна было, бо чалавек таксама ў шоку, але яна такая, паглядзі мою аджэнду, напряму адкрыла мне свой календар, такая, давай трошкі пазней, я кажу, да, мне таксама добра было б бегчы. Вось, таму, насамрэч, все норм, у мяне ровар трошкі там так сабе выглядае цяпер. Вось, яе скутер таксама, але праз тое, што у нас ёсць страхоўкі, праз гэта мы неяк спакойна разышліся, бо... Але я бачу твой ровар там, напэўна... Не, я не на гэтым ровары быў. Я не на гэтым быў. У мяне ёсць яшчэ іншы гарадскі ровар, які таннейшы. Дарэчы, страхоўкі на ровары таксама адкрыццё. Я не ведаў, што яны ёсць, і што рэгістрацыя ёсць. Даведаюся, што трэба ехаць рэгістраваць веласіпед, каб калі яго сапруць, можна было хаця б падаць на пошук. Так, ёсць, так, варта у паліцыі зарэгацца. Ну, а тут яшчэ вельмі часта і набываюць, я не ведаю, як гэта перакласці, liability insurance, это калі ты прычыніў шкоду іншаму чалавеку. Вось, менавіта матэрыяльную шкоду. Напрыклад, вось калі мы пакуль не разбіраліся, хто вінаваты ў гэтым, але насамрэч не так прынцыпова, я пашкодзіў скутер з нейкай жанчыны, і я павінен яго пафіксіць. Там, калі вызваць паліцыю, разбірацца, хто быў прав, хто не прав, шукаць запісы з камер, магчыма, будуць, магчыма, не. Але можна проста, яна пойдзе ў сваю страхоўку, яна плаціць мне ровар, а я пайду ў сваю, яна плаціць ёй скутер. І на гэтым мы разыдземся. Калі ў яе няма больш прэтэнзій, але ў яе няма, бо яна на скутері, на якім яна ўвогуле ніяк, ведаеш, яна проста спынілася, і я в яе в'ехаў, і ўсё. Зразумела. Ну, добра вам разабрацца. Так, такія навіны. Таму, так, у Амстердаме тут все ганяюць я быў на электрычным ровары, яна была на скутары, хуткасці, все на хуткасцях, карацей. Вось. Электрычны ровар. Так, у меня гарадскі электрычны ровар, так.
Слухай, ну гэта ўсё добра, ты лепш яшчэ распавядзі, калі у нас падкаст пра веласіпеды сёння, то ты распавядзі, як Так. цябе занесла праехаць сколькі 200, 300, 800 кіламетраў. Ну там было добра. У меня ёсць знаёмыя ў Варшаве, якія арганізоўвалі гэта, і я да іх далучыўся. Колькі ў выніку кіламетраў вы праехалі? Ой, ну я праехаў менш, чым праехалі ўсе, бо я частку пад'язджаў то цягнікамі, то яшчэ не, як бы для мяне гэта было зашмат. Яны праехалі 850 кіламетраў там з наборам 18,5 кіламетраў за ўсе дні. Офігеть. Там людзі вельмі моцныя, і гэта было моцна назіраць нават, відаць, за імі і глядзець, што гэта магчыма. Вось. Не, ну ты так Для кажаш, мяне- што ты цягнікамі пад'язджаў, ты ж там таксама даў Не, ну таксама Фоткі так, ты не канешне. бачылі? Круціў, так, але трошки пад'язджаў, бо ў некаторыя дні. Там быў адзін дзень, калі мы праехалі 170, і там не так шмат набора было, але 170 просто агулам сядзець столькі. 170 кіламетраў за адзін дзень на ровары, так? Так. Просто столькі круціць было складана. Ось, то бок я прачнуўся на наступны дзень, калі трэба было зноў ехаць там тыпу 90 з нейкім там наборам, я такі, ой, не. А якая Гэта сярэдняя ўжо не. хуткасць прыкладна у вас была? Та сярэдняя, можа, не вельмі вялікая, бо горы. Тому не ведаю, ну на плоскасці 25 можа, а на горы, ну 7-8 вверх. Ну, просто 6-7-8. 170 кіламетраў на 25, гэта ж колькі гэта 7 гадзін круціць. Не, там больш, бо ты ж не крутиш заўсёды 25. Больш было, весь дзень было. Там ад 8, ад 9 раніцы і да 9 вечары. Але гэта было прышпільна. Ты спыняешся на марозіва, ты спыняешся на смачны ланч, потым ты спыняешся яшчэ 10, ну то бок это цікава. Ну, едзеце вы групамі таксама, мяняецеся, размаўляеце, тому агулам было прышпільна. Ну і там прыгожа, там вельмі прыгожа. Гэта Альпы былі часткова, ці не? Так. Гэта Альпы, Даламіты, вось тая частка. Я просто памятаю, як я па Альпах ехаў на машыне, і мне было страшна там на машыне ехаць, асабліва, калі там за мной фура адзін час гнала, і прям ось яна усім сваім відам давала мне зразумець, што я тут лох, таму што я еду 50 па правілам, а яму трэба несціся хутчэй на фуры. І я бы на ровары я б туды не выехаў увогуле ніколі ў жыцці. Ну так, то бок даунхіліць яшчэ больш складана, чым апхіліць, ехаць з горкі, нешта я так пайшоў ужо у англіцызмы. Так, ехаць з горкі складана, страшна, але да гэтага звыкаешся таксама. Першы раз вельмі страшна, другі менш, трэці ты ўжо такі, так, ну што гэтая машына едзе так павольна, давай. Сур'ёзна, то бок аўтамабілісты былі лахамі нават недзе. Так, яны трошки запавольвалі. Гэта быў я, калі што. Вось у мяне ў нейкі дзень, тыпу, максімальная хуткасць, ведаеш, да якой я разганяўся, была 88,9. На ровары 88,9. Блин. То дзесьці з горачкі я прыспусціў тармазы і піпец, у мяне зараз валасы павылазілі. Калі хто не ведае, ну, вы паспрабуйце хаця б 40 на ровары праехаць з горкі. Вы зразумееце, што 88 гэта нейкі космос. Офігеть. Так. Ну, але не рабіце так. Гэта не... Калі вы дасведчаны, то рабіце, конечно. Калі вы не дасведчаны, не рабіце так. Бо на горках часам збоку няма бар'ераў. Ну, скараціш адзін раз. Гэта можа дрэнна скончыцца. Так, а мы... Ведаеш, што будзем рабіць? Будзем записываць падкаст. Нарэшце. Так. Мы вітаем наших слухачоў на 3-м выпуску падкаста пра шыі пад кодавай назвай «Каласы пад сярпом шыі». Сёння мы толькі з Лёшам па розных прычынах, але мы ўдвая і будзем распавядаць вам вельмі цікавыя навіны, якія адбыліся за апошнія 2-3 тыдні. Пачынаем. Паспрабуем. Так, пачынаем мы, як заўсёды, з буйных гульцоў. Так. З буйных гульцоў. І тут насамрэч нарабілася. Зараз мы адразу пачнем з спадара Ілана Маска. Бо я не магу. Я сачыў за тым, што адбывалася. Пра яго таксама пісалі усе. Значыць, па парадку. Што адбылося? У Ілана Маска, акрамя ўсіх яго іншых кампаній і хоббій,
ёсць яшчэ новае хобі, якое называецца XAI. Яны робяць кампанію, якая таксама робіць свае мадэлі, навучае свае мадэлі. Вось, і іх мадэлі называюцца Grok, ну і потым нумар. Вось, яны выпусцілі Grok 4. Новая мадэль, мажорная версія, так, вельмі вялікі івент, великая новая мадэль. І там понеслася, конечно. Люди пайшлі тэставаць эту новую мадэль. І што апынулася? Апынулася, што мадэль лічыць сябе механічным гітлерам. Это вельмі коротка, калі. Карацей, яны паспрабавалі мадэль навучыць так, каб не баяцца фармальна абразіць людзей. То бок яны такія: все, типу, не будем баяцца, кажы, як ёсць. Вось рэж праўду матку і вось скажы, як яно ёсць. Вось, і апынулася, што я зацытую. Гэтыя змяненні зрабілі яго занадта ўразлівым да рыторыкі карыстальнікаў X. X — гэта былы Twitter. Grok стаў публікаваць антысеміцкія парады, праслаўляць Гітлера і нават называць сябе механічным гітлерам. XAI адключылі тэкставыя функцыі бота, і потым ужо я чытаў таксама трэды, дзе Ілон Маск кажа, як складана цяпер пафіксіць гэтую мадэль, вось, бо яна навучылася на такіх дадзеных. Вельмі было смешна на гэта назіраць, але, канешне, і страшна таксама. Бо прыпомнім, што у Ілона Маска ёсць прыкладна неабмежаваная колькасць грошаў, яны могуць рабіць все, што хочуць, ну і вось гэта адно з наступстваў таго, што яны нарабілі. Вось, але гэта... Так. Ведаеш, у мне у гэтай абздуры, якую Grok нёс, а ён нёс яе вельмі доўга, мяне больш за ўсё збянтэжыла тое, што ён відавочна быў спецыяльна натрэніраваны на тое, каб адказваць рэчы, якія будуць падтрымлівацца Маскам. Там нават былі пра гэта навіны, што калі там спрашваюць яго, вось хто будзе правы ў гэтай сітуацыі, Маск ці Трамп, Grok заўсёды адказвае Маск. Гэта зразумела, гэта ж ягоны бот. Але калі ён паўсюль крычыць, што наш бот самы дэмакратычны ў свеце, можа нават вас і да дупы паслаць, а потым аказваецца, што насамрэч ён проста пратэжэ Маска, то не, гэта нават не смешна і такое. Так, былі скрыны, і таксама, мне падаецца, нават выданне The Verge, якое даволі іменітае, таксама посціла артыкул пра тое, што прынамсі на пачатку, як яны раскацілі Grok 4 і пыталі у вайне Ізраіля з Палестынай, на якім-то баку, ён ішоў і гугліў, глядзеў, што пра гэта кажа і піша Маск. То бок, калі выкарыстоўвалі рэзанінг мадэль Грока, там бачна разважанне мадэлі, і там бачна, што яна хадзіла і глядзела, што пра гэта пісаў Ілон Маск. Вось, потым таксама, канешне, пісалі, што гэта пафіксілі, гэта не так, вось, это выпадкова так здарылася, вось, але, канешне, за гэта... Слухай, мы ж упершыню тут пра Маска распавядаем у нас. Мне падаецца так. Давай так, як мы ставімся да Маска для нашай аўдыторыі растлумачым? Ох, з цікаўнасцю. Я ставлюся з цікаўнасцю. То бок, як бізнесмен, гэта цікавы чалавек, як палітык, ой, не. Мне падаецца, лепш займацца бізнесам, калі ў цябе добра атрымоўваецца, вось, будаваць старшыпы, Тэслы, вось, і нешта такое. В палітыку, мне падаецца, у яго, вельмі кантраверсійныя, на мой погляд, погляды. Добра, у мяне да яго стаўлення значна больш крытычнае, напэўна, бо ён калісьці быў моім кумірам. Потым я даведаўся, што ён можа і ў прямым этэры траўкі пакуріць, і на інаўгурацыі Трампа пад нейкімі таблеткамі прыйсці дзёргацца, умоўна кажучы. Ну ладно, у мяне яшчэ з Твіттера не заладзілася, але стаўленне, як я разумею, у нашага падкаста да Маска дзіўнае. Мы яго не ўспрымаем як нейкага самага добрага, самага такога выдатнага хлопца на вёсцы. Не. Але і лайнаваць яго таксама за ўсё падряд, што хочаш, не трэба, бо дзядзька робіць рэчы, нягледзячы на сваю рэпутацыю. Так, дзядзька робіць рэчы, дзядзька яшчэ, што мне падабаецца, дзядзька драйвіць прагрэс. Ён некаторыя штукі кажа, глядзіце, вы лічылі, што гэта немагчыма, а мы зрабілі сваю прыватную касмічную кампанію, і яна зараз абслугоўвае NASA.
Так, то бок, ну, гэта нешта, што немагчыма было паверыць, так, але так. цяпер такіх кампаній стузін. Так, Але ведаеш, ёсць людзі, якія кажуць, што не было б Маска у кіраўніцтве SpaceX, а SpaceX зараз быў бы увогуле міжнароднай кампаніяй, якая запускае для ўсіх ракеты. Я адказваю звычайна, што не было б Маска, не было б SpaceX, хутчэй за ўсё. Так, я не чытаў вельмі падрабязную біяграфію Маска, скажу шчыра. Вось, таму... Але ўсё ж такі для мяне ён зладзей. Для мяне ён зладзей, ведаеш? Цікава. Такі, які павінен быць. Ну, таму што... Окей. Павінен быць, это цікава. Я не памятаю, як гэта называецца. З некалькіх зол выбіраем найменшае, штосьці такое. Ну, што маем, то маем. Што маем, то маем. Добра, гэта... Так, кажы. Гэта я навошта ўзгадаў. Я хацеў яшчэ закінуць одну ідэю ў наш падкаст, каб людзі ведалі. Ёсць такое меркаванне, што Маск насамрэч ён не палітык, і ён бізнесоўцы толькі дзеля адной мэты. Можа, ты ведаеш пра гэту мысль? Пра тое, што ён усё робіць для таго, каб зрабіць калонію на Марсе. Так. Вось. І SpaceX у яго ракеты на Марс, і Теслы, каб электрычкі там каталіся, і вось Grok AI, і Tesla-боты, гэта ўсё для таго, каб там боты аўтаномна ўсё рабілі. Дык вось гэта, напэўна, першы прыклад таго, калі я не зразумеў, навошта штучнаму інтэлекту на Марсе называць себе мега-гітлерам і пасылаць да дупы ўсіх там, каго толькі можна. Так, гэта, магчыма, прагрэс, які пайшоў не туды, не ў той бок. Вось, ну і далей давайте таксама, это не ўсё пра XAI і спадара Маска, бо далей насамрэч цікавае пытанне, бо мы калісьці, падаецца, у першым падкасці абмяркоўвалі, як у Злучаных Штатах Амерыкі раскансервоўваюць старыя атамныя станцыі, каб пітаць дата-цэнтры, суперкамп'ютары і так далей. Так вось тут навіна, што таксама гэтай кампаніі XAI атрымалі дазвол на эксплуатацыю 15 метанавых газавых турбін. Вось. І гэта выклікала насамрэч вялікае абурэнне сярод актывістаў, экаактывістаў і жыхароў, мне падаецца, гэта Мемфіс горад называецца у Штатах, і дзесьці там побач будуць стаяць гэтай турбіны, бо яны, канешне, хвалююцца пра якасць паветра і агулам пра сваё здароўе, пра сваё жыццё. Вось. І таксама, што пішуць журналісты, што насамрэч дазвол атрымалі на 15 турбін, але паставяць крыху больш ад 24 до 35. Ну, гэта каб... А як гэта працуе? Дазвол жа далі на 15. Адкуль там з'явіцца 24? Вось. Тое, што пішуць журналісты, што у Амерыцы, калі справа датычыцца Маска, палітыкай можна гандляваць, дазволамі можна гандляваць, і гэта выглядае вось так. Вось. Бо ёсць дазвол з боку адміністрацыі, ёсць разуменне, што трэба будаваць больш AI, больш моцнага AI, які будзе падкантрольны, калі вельмі трэба, так. Вось, бо мы бачым так, што Grok, ён пакуль, напэўна, не самая аб'ектыўная мадэль. Вось. І цікава, бачыце, то бок ёсць эка-стандарты, ёсць эка-нормы, але яны парушаюцца дзеля таго, каб вось, працаваў ваш Grok у вас на тэлефоне ці на кампе. Але, што яшчэ больш абсурдна і цяжка паверыць, так гэта што яшчэ можна рабіць у Гроку, і дзеля чаго людзі ў Мемфісе пакутваюць і магчыма, паміраюць і хварэюць. Як па мне, гэта тое, што павінна было з'явіцца у першую чаргу, я не ведаю, чаму так доўга цягнулі. Ну, ты распавядай. Я хацеў падвесці, што дзесьці зараз у свеце працуе як мінімум 15 газавых турбін, можа 24 до 35, каб пітаць суперкамп'ютары дата-цэнтры, каб вы маглі пайсці ў аплікацыю Грока і там заняцца секстынгам з чат-ботом. Так, у Грока ёсць 18+ мод, вы прям можете націснуць, і там няма абмежаванняў. Можете... Ты праверяў? Я не правераў, я глядзеў агляды Дениса Шыряева, які канал Денис Sexy ID, падаецца, так? Вось, і ён паказваў, ён прям записываў свой телефон, і як ён там спрабаваў абмеркаваць рэчы, і гэта сапраўды так. Але гэта не ўсё. Там яшчэ... Я ў шоку, што я гэта ўвогуле кажу, але там яшчэ можна, акрамя тэкста, паразмаўляць з аватаркай, напэўна, будзе правільней сказаць,
голасам, і як яе называюць. Я, дарэчы, не чуў такого тэрміна раней, называюць вайфа. Так, то бок Вайфа, так. Так, это аватар дзяўчыны такой вельмі мала апранутай, якую насамрэч яшчэ і можна распрануць у гэтым жа грок-чаце. Ну, гэта прывабная аніме дзяўчына, цян, як іх яшчэ называюць. Для того, каб можна было яе распрануць. Яна размаўляе вельмі сексуальным голасам, яна сексуальна аб'ектызаваная, мэтанакіравана для того, каб з ёй можна было займацца секстингам. Цяпер трэба распавесці, што гэта ўсё голасам нават так. Так. Што гэта ўсё азначае? Па-першае, секстинг. Гэта калі вы перапісваецеся з кімсьці дзеля таго, каб атрымаць сексуальную асалоду. Ну, ці проста пафліртаваць. На тэму секса, да, перапісваць, але не з псіхолагам на тэму секса, а з пэўным чалавекам пра тое, як вы ім будзеце займацца, калі хтосьці не ведае. Да таго, як грок гэта выкаціў публічна, увогуле такіх бот існавала шмат. Можна было нават з чатам GPT дамовіцца на такія размовы. Я спрабаваў, але для гэтага трэба было там прагаварыць з ім час, гадзіну, прабачце, і уламаць яго, скажем так. Бо звычайна у звычайных сістэмах ёсць кучу надбудоў, якія забараняюць размаўляць на тэмы, у тым ліку тэмы сексуальнага характару. Таму мне першае пытанне, як так атрымалася, што ў XAI гэта дазволена, потым я ўспомніў, што у X, у Твітары ёсць парнаграфія легальная, і нічога ім за гэта не робяць, таму, напэўна, ок. Так, мне падаецца, можна ўсё ввогуле. Чамусьці... Ты ведаеш, так, што ў Твітары парнаграфія заўсёды была? Я просто пра гэта заўсёды забываю, а потым на мяне які-нибудь аккаунт далетае, прычым не праз рэкамендацыі, рэкамендаваць нельга, а праз просто там навіны нейкія, такі бляха-муха, да тут цэлы інтэрнэт у гэтым Твітары іншы ёсць. Ну, цікава, я ў Твітары уже давно не сяжу, але я веру, што гэта магчыма. Я не ведаю, чаму, я не разумею, чаму. Я не разумею, як ввогуле грок, пра якога кажа там сам, не ведаю, прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, так, і пра якога кажуць на такіх узроўнях, ты заходзіш, і там ёсць, прабачце, вайфа, якую можна распрануць, што? Ну, ведаеш, гэта паказчык жа яшчэ і дэмакратыі для кагосьці. Ну, ты паглядзіце, наш бот можа нават і на 18+ паразмаўляць. Можа быць, калісьці ён... Дзе мужчына сексуальна аб'ектызаваны? Ён будзе. Маск пра гэта ўжо сказаў. Там ёсць некалькі аватараў. Ёсць аватар лісёнка, наколькі я памятаю, ёсць аватар гэтай вайфы. Вайфа гэта што такое? Вайф гэта з ангельскай мовы жонка. Гэта таксама сексуалізаваны тэрмін, якім называюць штучна-інтэлектуальных дапаможнікаў, ну, якія нібыта твая жонка на кухні. Вось такая асацыяцыя. Яна не вельмі добрая, але яна ўсталявалася. Вайфамі называюць такіх штучна-інтэлектуальных дапаможнікаў, якія ў цябе дома могуць з табой размаўляць. Не абавязкова на тэму секса. Просто, напрыклад, Аліса, для нашых слухачоў можа знаёмая, ці Сірі, яны таксама могуць быць вайфамі для кагосьці. Не ведаю, для хлапцоў не придумалі назву. Вось чамусьці вайфа. Хаця ў мяне ёсць знаёмыя, у якіх ёсць вайфы, і яны хлопцы. У сэнсе вайфы хлопцы. Галасавыя асістэнты хлопцы. Яны нават запосцілі ў XAI вакансію software engineer /wife developer, штосьці такое, таму што яны ўжо сказалі, што будуць распрацоўваць іншыя аватары, у тым ліку мужчынскія, таму што шмат запросаў прыйшло, хочуць карыстальнікі і мужчын распранаць. Дзяўчына гэтая вайфа, яна вельмі падобна да персонажа з Death Note, наколькі я памятаю, гэта папулярная анімешка. Гэта любімая анімешка Маска. Ось ён зрабіў для сябе вайфу, якую можна распрануць. Гучыць, ну, дзіўна, але калі ты разумееш, што гэта ўсё адбываецца ў кампаніі, якой валодае уладальнік, якой валодае Твіттерам, ты разумееш, што, ну, цалкам Твиттер гэта платформа, у тым ліку, для 18+ контенту, таму ў грокі гэта можна зрабіць. Самае дзіўнае, я падумаў, я на секстинг не падсажаны чалавек, я старых традыцый, для мяне вось ёсць некалькі сайтаў, на П пачынаецца, на Б заканчваецца, так, мне хапае. Так. Але я так падумаў, што, ну, паразмаўляць з аватарам, які адказвае табе, гэта тое, што шмат хто прадае на ўсялякіх онліфансах, і ўсялякія гульні існуюць, у якіх можна нібыта інтэрактыў зрабіць. А Маск зрабіў гэта яшчэ са штучным інтэлектам. То бок ён зараз
зрабіў канкурента вельмі буйному шэрагу кампаній, якія займаюцца гульнямі. Гэта бізнес вырашэння. Гэта не проста па приколу, как яго напісалі. Ну, гений, нічога не скажаш. І ён не прыкрывае гэтага. Ён хайрыць людзей, якія будуць распрацоўваць новых вайф, і ён прям піша ў вакансіі, што трэба, каб людзі, напрыклад, ведалі фізіку паводзіных грудзі. Ну, таму што ён будзе маляваць хлапцоў дзяўчыну, якіх павінна гэта фізіка працаваць так, каб гэта было прывабна. Ну, але ж ты разумееш, што гэта ўсё ж такі пра жанчын, так? Фізіка паводзіна грудзі. Ну, то бок, я пра тое, што сабралася кучка мужикоў. Чакай. Можа быць накачаная мужская грудзь, і якісьці жанчынам гэта падабаецца. Там таксама ёсць фізіка, разумееш? Окей, добра. Я думаю, што мы занадта, магчыма, зафіксаваліся на гэтай тэме. Мы будзем сачыць. Я пра тое, што я падумаў, што мне грок не патрэбен, мне падпіска на ім не патрэбна. Але, па-першае, праз гэты хайп, па-другое, праз тое, каб спрабаваць тэхналогію, бо яна першы раз такая з'явілася выкшталцоная тут, я набуду хутчэй за ўсё падпіску на грок. І гэта мяне здзівіла. Я нават не для таго я набываю, каб гэтым секстынгам займацца, але я іду набываць. А што ўжо казаць пра людзей, для якіх гэта, ведаеш, танны спосаб атрымаць гэты секстинг дафамін. Ну, і дафамін. Ой, не ведаю. Я могу сказаць, што я не буду набываць падпіску на грок, але калі кагосьці са слухачоў мы зацікавілі тым, што ввогуле адбываецца ў гэтым дзіўным свеце XAI, грока і спадара Маска, сходзіце, паглядзіце і напішыце ваше меркаванне наконт вайф у сучасных самых лепшых мадэлях, калі ласка, нам у каментары. Я пачакаю, пакуль хлопца выкаціць, і тады заплачу, каб быць. Вось гэта правильно, вось гэта па-нашаму, па-беларуску. Добра, ёсць у тебе яшчэ, Лёш, каментар наконт гэтых всіх аватараў. Ну-ка. Слухай, я забыўся такі спасылку дадаць. Хто прычыніўся? Ага. Я, бляха, забыўся спасылку дадаць. Карацей, там дадатак такі, што тэхналогія, па якой працуюць гэтыя вайфы, гэта маскі. Там вялікая колькасць усяго адбываецца на твары ў вайфы. Яна глядзіць на цябе, яна там неяк усміхаецца, моргае, і гэта ўсё працуе на тэхналогію, якую свой час рабілі хлопцы з Маскараду. Маскарад — гэта беларускі стартап, які быў проданы ў 16-м годзе, напэўна, у Фейсбуку тады. Сергей Ганчар, хто яшчэ там, Юрий Мельнічык, зараз баюся памыліцца, але Сергей Ганчар дакладна, можа, дарэчы, так, Сергей таксама памятаеш. Вось, яны гэтую тэхналогію зрабілі, ў Instagram прадалі, працавалі над ёй доўгі час, потым, наколькі я памятаю, Сергей зараз на вельмі падобнай тэхналогіі робіць стартап, дзе яны робяць якраз такі 3D-аватараў, вельмі падобных на вайф Маска, але не для 18+. І гэтая тэхналогія выкарыстоўваецца там у XAI. Вось гэта не памятаю, ці ўжо дакладна, ці не дакладна, але будзе кантракты заключаць з кампаніяй ці то Сергея Ганчара, ці то кампанія, якая выкарыстоўвае тэхналогіі для таго, каб вырабляць новых вайф. І гэта яшчэ адна навіна пра тое, дзе месца беларусаў сярод штучнага інтэлекту. Вось, не было б Маскарада і нашых хлапцоў, дзяўчын, нашага стартап-тусовкі, не было б вайф у грокі, так. Гэта не адзінае, што прынеслі нашы хлопцы і дзяўчаты у свет аватараў, бо я ўсё яшчэ да вайф стаўлюся неяк дзіўна. Добра, скончваем з гэтай тэматыкай. Далей перайдзем да наступнага буйнога гульца, які называецца Perplexity. Мы вам ужо пра яго распавядалі ў папярэднім выпуску. Вось, і яны выпусцілі свой Шыі First браузер, то бок браузер, які выкарыстоўвае Шыі для пошуку. Мы вам ужо распавядалі пра падобны браузер, які называецца Dia, і раілі вам яго паспрабаваць. Вось, Perplexity выпусцілі канкурэнта, і, Лёша, магчыма, ты можаш распавесці таксама свой досвід. Так, мне далі знаёмыя інвайт-код, там толькі па інвайтах, ці за вельмі дарагую 200-баксавую падпіску можна туды трапіць. Комет называецца гэты браузер. Ну, а я ж прыхільнік Діі, я ўжо на Діі больш за месяц сяжу, і ўсё мне вельмі падабаецца. Я, канешне, з Діі яго параўноўваў. Ну, і шчыра кажучы, гэта звычайны браузер. Вось, хто хромом карыстаўся, ведае, як хроміум рухавік выглядае. Ён пабудаваны і на хроміуме, таму ён вельмі аскетычны. І там будаваны сервісы Perplexity. Perplexity — гэта ж наш стартап, народны, напалову на трэць беларускі. Яны пошукам займаюцца, яны проста ўбудавалі туды свае сервісы. Якія сервісы? Гэта пошук, там галоўная старонка пошукавая, гэта Perplexity. Там па дэфолту пошук, гэта Perplexity.
і там ёсць чат са штучным інтэлектам, і ўсё, там больш нічога няма такого, каб, ну, ведаеш, незвычайнага. Просто акенца, дзе можна пачаціцца з гэтым штучным інтэлектам ад Perplexity. Але яны зрабілі цікавостку, яны туды дадалі свайго агента. Это не просто чат, які можна задаць пытанне і атрымаць адказ. Гэты чат можа з абмежаваннямі карыстацца вашым браузерам. Тое, чаго не ўмее рабіць Dia. Dia — гэта якраз такі штука, якая можа адказваць і кантэкст выдзіраць, толькі тэкст выдзіраць са сторонак. А гэты чат, ён агентны, ён можа нават пераходзіць па спасылках, адкрываць у акенцы, зачыняць акенцы, ну і шэраг яшчэ нейкіх дзеянняў, не ўсіх. Таму ты, напрыклад, у гэтым чаце можаш папрасіць, вось яны ў прыкладзе ў сябе паказваюць, папрасіць адпісаць сябе ад усіх рассылак пачтовых, ад якіх толькі можна. І гэты агент под капотам, гэтая сістэма, ўжо пра агента вам распавядалі, сістэма, яна адкрывае ваш Gmail, умоўна кажучы, праходзіць у кожнае пісьмо, шукае кнопку адпісацца, нажимае кнопку адпісацца, і так да тых пор, пакуль не зробіць гэта з усей вашай пошты. Ну, літаральна яно з усей пошты не зробіць, калі у вас много пісем, але яно можа доўга выконваць заданні. У гэтым адрозненне. Яны завезлі туды вось гэтых агентаў, якія могуць выконваць дзеянне. Яны могуць адчыніць для вас нейкую старонку. Яны могуць, не ведаю, вы можете напісаць: параўнай мне прадукты з розных сайтаў. Вось там Switch, Nintendo Switch, хочу набыць другі, параўнай з розных сайтаў. Ён сам адкрые гэтыя сайты, сам адтуда спампуе контент да сябе і зробіць параўнанне, выдасць. Вось гэта вельмі цікавая штука. Яна мае месца быць, і там яшчэ адна штука, якая можа дапамагчы гэтаму стрэльнуць, яны туды ўбудавалі яшчэ галасавы асістэнт. У Perplexity ёсць галасавы асістэнт, з якім можна голасам размаўляць у два бакі, ён з табой, ты з ім. Яны яго на мабільных аплікацыях выкацілі ўжо дастаткова даўно, і тут яны яго ўбудавалі ў браузер. Я вось спрабаваў, ты натуральна ў браузере нажимаеш іконку мікрафона і кажаш просто голосом: не ведаю, открой мне апошняе відео Никиты Мелкоазёрова. І ён такі: так, канешне, зараз адчыняю YouTube, вось апошняе відео адкрывае табе. Ты кажаш: так, ага, пачытай мне каментары, што тут самае галоўнае ў каментарах. Ён табе: так, вось аналіз кароткі каментароў, вось табе такія-то тэмы. І гэта як джарыць нейкі адчуваецца, крышачку, ведаеш. Цікава. Ці ты раіў бы нашым слухачам таксама пашукаць дзесьці інвайт-код, бо гэта нейкі зусім новы эксперыенс, ці Dia агулам дастаткова? Dia іншая, там няма агентаў. Dia, яна проста аўтаматызуе некую руціну. Ейку руціну. Я б сказаў, што і Dia, і Perplexity, ну, Comet — гэта браузеры для тых, хто ўжо разумее, што такое агенты, што такое штучны інтэлект, навошта ён ім патрэбен. Калі вы проста там, ну, толькі укатваецеся, і вам асабліва няма розніцы там паміж звычайным чатам, агенцкім чатам, то вам яно і не патрэбна пакуль што. Окей. Карацей, ёсць інвайт-коды на Dia, піце ў каментарах. Ну так. Гэта будзе мой адказ. Супер. Пераходзім да наступнай навіны. Мне она вельмі спадабалася. Лёш, калі ласка, калі ты можаш пра яе распавесці, я паглядзеў. Там не навіна, там пра рэкламу. Ты бачыў гэту рэкламу, так? Так, я бачыў. Так, это супер. То бок чувак зрабіў, распавядзі, карыстаючыся VEO 3, так ён? Ён скарыстаўся VEO 3 мадэль? Так. VEO 3 мадэль, мы пра яе распавядалі. Так. Ну як, там не просто чувак, карацей, у чым сэнс навіны? Так. Будзе спасылка ў апісанні, зрабілі рэкламу газіроўкі Liquid Death, і яна атрымалася вельмі крутая. Там бачна, што гэтую рэкламу генераваў VEO 3 месцамі карцінка распадаецца, але цалкам гэта выглядае вельмі кансістэнтна, натуральна. І гэтая рэклама, гэта фан-рэклама, за яе не плацілі, на па фану я зрабілі. Рабіў гэтую рэкламу 3 чалавекі рабілі, 2 хлопцы, якія займаюцца рэкламай прафесійна, здымаюць рэкламу, у іх Two Studios, напэўна, называецца кампанія. І вось адзін хлопец, які дапамагаў усё гэта зрабіць праз шыі. Што было зроблена? Сцэнар цалкам быў напісаны людзьмі, і гэта бачна, таму што канцоўка прышпільная, і ты такі: ну, напэўна, шыі так бы не напісаў. Гэта зрабілі людзі. Але ўся генерацыя зроблена з дапамогай VEO 3. Так. Усё, увесь відос, увесь голас, ўсё згенеравана штучным інтэлектам, і я калі глядзеў, я такі: ну гэта ты ўзровень, калі б я ўжо нават кіно такое паглядзеў. Ось. Абсалютна. Там бачна, па тварах нават бачна, што гэта шыі твары,
так, ну то бок не ведаю, неякі накідаюцца ў вочы, так што гэта занадта ідэальныя людзі, я не ведаю, занадта ідэальная скура. Карцінку вельмі раім вам паглядзець. Вось, і гэта я магу нават, я думаю, сказаць, што гэта будучыня. Гэта будучыня рэкламных праектаў. Я ўпершыню адчуў, што вось гэта злавесная даліна, ну, вось, ёсць такі тэрмін, злавесная даліна, гэта калі ты глядзіш на робота, які вельмі падобны на чалавека, але адчуваеш, што табе вельмі неёмка, не неёмка, а табе вельмі непрыемна знаходзіцца рядом з гэтай пачварай. Ты яе не як чалавека ўспрымаеш, як пачвару. Дык вось я гэтую злавесную даліну ў гэтым роліку не адчуў. Нібыта яе пераскочылі. Нібыта вось ужо ўсё дастаткова, нармальна, можна глядзець. Так. Вось. А навіна гэта ў мне была падводкай да таго, што да новага буйнога гульца, пра якога мы не распавядалі, ёсць такая кампанія Heigen. Яна з'яўляецца дэ-факта найбуйнейшай кампаніяй у працы з відэакантэнтам праз штучны інтэлект. Нават не найбуйнейшай, а передавой. Яны выкатваюць тэхналогіі, якія потым разбегаюцца па ўсім рынку. І яны анансавалі Heigen Video Agent. Гэта кабінет, умоўна кажучы, веб-кабінет, сайт, на якім можна будзе з дапамогай штучнага інтэлекту літаральна проста праз тэкст ствараць камерцыйныя відэа. І гэта навіна вельмі такая выбітная, таму што такім чынам кампанія Heigen, якая была яшчэ ось і да сіх з'яўляецца, напэўна, стартапам, і яна стварае моцную канкурэнцыю такім буйным гульцам, як Adobe з іх Premiere Pro. Гэта самая адна з 3 найбуйнейшых праграм, дзе мантуюць у тым ліку маркетынгавыя відэа. І для CapCut, які, напэўна, шмат хто карыстае сёння. Прычым, што і ў Premiere Pro і ў CapCut ёсць нейкія інструменты, якія са штучным інтэлектам крышачку дапамагаюць табе паскорыць твою працу, а ў Heigen гэта будзе асноўнае. Яны ідуць ад штучнага інтэлекту да контенту. І наогул Heigen, калі вы не чулі, то абавязкова паслухайце, пачытайце пра гэтую кампанію. Яны робяць на дадзены момант лепшы ліп-сінг у свеце. То бок, калі вам трэба пераагучыць відэа з адной мовы на іншую, у Heigen ёсць такая функцыя, і яны пры пераагучцы яны перамалёўваюць штучным інтэлектам вусны, мы ўжо распавядалі пра гэта, яны рухаюцца у такт новому перакладу. Ну і голас. Карацей, вельмі такая буйная навіна для тых, хто працуе з відэа і штучным інтэлектам. Мы даўно чакалі, што Heigen штосьці такое зробіць, і вось яны анансавалі. Спадзяюся, ў хуткім часе выкаціць і не будзе каштаваць як крыло самалёта. Так, і мне падаецца, Heigen гэта тая самая кампанія, у якой ты можаш зрабіць сабе свой аватар. Ці я правы? Так. Всё так. Яны робяць самых крутых аватараў. Калі ты записываеш паўгадзінкі рэферэнснага відоса, і потым можаш просто закидываць тэкст, і будзе генеравацца, нібыта ты яго распавядаеш. Так, пры гэтым, я так разумею, ужо з аватарам ты можаш рабіць ліпсінкныя пераклады на іншыя мовы з ліпсінкам. А там уже не ліпсінг, там, ведаеш, ліпсінг это калі табе рэальны рот перамалёўваецца, там генерацыя цалкам тебе ўсяго. Таму гэта і аватар. Так. Вельмі тэхналогія вау. Так, мы закінем спасылку і на Heigen Video Agent, і можа яшчэ на нейкія прыклады таксама аватараў ліпсінка, бо гэта вау. Я думаю, я прымацую прыклады, якія я на прэзентацыях паказваю. Калі хто не ведае, я тут па Польшчы катаюся і раблю прэзентацыі наконт таго, як штучны інтэлект працуе на беларускай мове, то прыходзьце. У меня там ёсць прыклад, я рабіў пераклад праз Heigen трэйлера «Уладара пярсцёнкаў». Ось беларусы нашы камбэх і кампанія, каманда «Мой родны гук», яны зрабілі пераагучку. Я ў якасці эксперыменту просто ўзяў іх беларускамоўны трэйлер, пераклаў на ангельскую мову праз Heigen. Просто закінуў там гэты трэйлер і ўсё, нічога не рабіў. На ангельскую, на украінскую. Паказаў Гданьску на прэзентацыі некалькі тыдняў таму, а там камбэх быў, Егор Вітанкі. І ён пасля падышоў, кажу, слухай, можаш, калі ласка, пашарыць, я там камандзе пакажу, можа, таксама штосьці для сябе знойдзем. То бок, нават прафесійна людзі, якія агучкай займаюцца, кажуць, што гэты сервіс на нешта здольны, здатны. Вау, клас. Карацей, калі ласка, шукайце спасылкі ў апісанні і пішыце, што вы думаеце пра гэта. Пераходзім да наступнага блока навін. Яны ў нас наконт адукацыі працы. Тут некалькі даволі кароткіх навін, таму пойдзем адразу. Цытую. Гэта неразумна.
Техдырэктар Эрнст энд Янг кажа, што супрацоўнікаў не трэба навучаць штучнаму інтэлекту. Гучыць клікбейтна, правда? Гучыць цікава, хочацца адразу адрэагаваць, хочацца сказаць, як? Усе кажуць, што трэба, а як ён кажа, што не? Але варта зайсці і пачытаць, што насамрэч ён кажа і чаму. І таксама працытую некі кароткі змест. Глупства ўчыць усіх супрацоўнікаў шыі. Замест гэтага трэба выкарыстоўваць зручныя шыі інтэрфейсы, якія самі даюць патрэбныя інструкцыі. То бок ён кажа пра тое, што шыі будзе настолькі добрым, што насамрэч разумець шыі будзе ўжо не трэба. Это ўжо будзе частка нармальнага працоўнага рэжыма, і ты проста будзеш выконваць інструкцыі, якія ты падказваеш шыі, пакуль тое, што не можа рабіць сам. Вось, і ён кажа, што гэта марнаванне грашэй кожнаму чалавеку распавесці пра ўсе інструменты, расказаць, як гэта працуе. І можа, ведаеш, штосьці ў гэтым ёсць. Можа, варта навучыць некаторую частку, так, умоўны, тэхнічныя дэпартаменты, так, а людзям іншых дэпартаментаў проста вучыць ужо інструментам і тулінгу замест нейкага глыбокага пагружэння. Бляха, я ўсё думаю пра гэтую думку і пра тое, што ў статці напісана, што пераасэнсаванне прафесій, так, што ў шыі будуць гэтыя інтэрфейсы настолькі зручныя, што не трэба будзе навучацца ім карыстацца. Мне тут прыйшла ў голову такая думка, што да гэтага можна ставіцца, нібыта табе даюць асістэнта, які ўмее рабіць усё. Чалавека. Вось уявіце сабе, што у вас з'явіўся ваш калега, ці чалавек, які можа дапамагаць вам па любой працы. Просто вось такі падсобны рабочы, які робіць усё і ўсё робіць плюс-мінус добра. І вось прыкладна так, напэўна, да штучнага інтэлекту бліжэйшай будучыні трэба ставіцца. Не проста як да інструменту, а натуральна як да дапаможніка, які можа рабіць плюс-мінус не дапаможніка, а хочу сказаць чалавека, які можа дапамагчы, але сістэма, якая можа дапамагчы амаль што ва ўсім праз наш звычайны інтэрфейс камунікацыі, размову. Напэўна, гэта найбліжэйшае, што ў голову прыходзіць, як ставіцца да гэтых сістэм. І у прыватнасці гэта, мне падаецца, тое, пра што топ-дырэктар Эрнест энд Янг казаў у гэтай топ-менеджер, казаў у гэтай статці. Так, я згодны тут. Наступная навіна, яна трошкі пра адукацыю, і мы з вами ўжо некалькі разоў размаўлялі пра адукацыю, і што з гэтым усім рабіць, так, што на дадзены момант няма добрага падыхода да адукацыі, незразумела, як з шыі вучыць, не ведаю, выхоўваць дзяцей. І тут навіна такая. Настаўніцтва памірае, шыі і дыстанцыйная праца разбураюць офіснае навучанне. Бо тут трошкі пра навучанне ў офісах, пра ментаринг. Вось, але таксама цікава. Цытую. Традыцыйнае настаўніцтва памірае ў кампаніях за распаўсюджванне шыі дыстанцыйнай гібриднай працы. Маладых спецыялістаў цяпер все часцей маладыя спецыялісты навучаюць самі сябе, выкарыстоўваючы шыі, а не старэйшыя калегі, асабліва ў офісе. І так, я веру ў гэта. Мне падаецца, што чаму б ты зараз пайшоў да свайго старэйшага калегі, калі ты можаш все зразумець сам, папрасіць шыі патлумачыць табе, не ведаю, ведаеш, вось гэта патлумач мне, нібыта мне 5 гадоў, это вельмі папулярны канцэпт, так, калі прям складаны нейкі топік, і ты хочаш разабрацца ў ім, ты просіш шыі распавесці пра гэта нібыта тебе 5 гадоў, но яно вельмі добра, прынамсі, я так рабіў некалькі разоў. Не трэба загульвацца і, напрыклад, пытацца, як працуюць атамныя станцыі для 5гадовых падлеткаў. Ёсць інфармацыя, якую 5 гадоў просто немагчыма. А вось цікава, мы паспрабуем, я камічуся паспрабаваць зрабіць, зачытаць вам, што розныя шыі мадэлі параяць у гэтым выпадку на наступны выпуск. Мне падаецца, гэта будзе цікава, і мне падаецца, што там будзе даволі зразумела. Не, я з табой згодны, можна так зрабіць, але гэта ж людзі, мы ж усе людзі. І калі ты пачнеш пра вельмі складаныя працэсы пытаць, як для дзіцяці распавядзе, штучны інтэлект табе распавядзе, і шмат хто будзе ўпэўнены, што цяпер ён эксперт у гэтым. І пойдзе, умоўна кажучы, конечно, не пойдзе рабіць атамная станцыя, але можа рабіць нейкую абздру. Карацей, трэба разумець, што інфармацыя значна больш складанай можа быць. Шыі — гэта проста ўваходная кропка. Так. Ты калі кажаш, што навошта хадзіць да старэйшых сваіх калег, ці не думаеш ты, што гэта перекос нашай сферы, у якой мы працуем, айцішкі, дзе можна натуральна не хадзіць да калег, бо звычайна нам все распавядаюць па чатах. Нашыя там цімліды і ўсе астатнія. Бо, напрыклад, калі ты слесар,
і калі ты праз чат GPT паглядзіш, як працаваць са станком, то гэта не забяспечыць цябе ад згублення некалькіх пальцаў на руках, ведаеш. А вось майстар, які будзе назіраць, які будзе перадаваць тэхнічны скіл, хутчэй за ўсё забяспечыць. Так, просто тут навіна пра офіснае навучанне. Не вельмі часта слесары працуюць у офісе. Нафіг туды мой тейк. Але я згодны, так. Але шыі і туды прыйдзе, і тады мы з вами абавязкова абмяркуем. Правда, як яно ідзе, але я згодны. Так. Як не страшваць пальцем. Як не губляць пальцы. Супер, наступная, перадапошняя навіна, наступная навіна. Шыі прыйдзе за вамі. SEO перасталі прыхоўваць, што масавыя звальненні непазбежныя. Вось, насамрэч, гэта... Мы ўжо некалькі разоў пра гэта размаўлялі, так, часам кажуць, не будзе звальненняў, часам кажуць, будуць звальненні. Вось ужо ўсё больш буйных кампаній, як Ford, Amazon, Anthropic, все часцей кажуць, што, канешне, гэта непазбежна. Гэта непазбежна, мы чакаем гэтага моманту, трэба рыхтавацца, думаць, чым вы будзеце займацца і аналізаваць таксама рызыкі, якія вас патэнцыйна чакаюць. Вось, это просто нагадайка, навіна сама вельмі тыповая, але, калі ласка, дайце сабе падумаць пра гэта і як вы будзеце сябе адчуваць, калі шыі будзе лепш і лепш з кожным месяцам, як гэта зараз адбываецца. З кожным выпускам каласы пацярпом шыі. Я б тут, напэўна, хацеў яшчэ одну кніжку параіць. Ёсць такі выдатны кітайскі, ён з Тайваня, але на сябе кітайцам лічыць, навукоўца-бізнесоўца Кай-Фу Лі. Можа, хтосьці цікавіцца штучным інтэлектам, яго ведае, бо ён зараз у штучным інтэлекце таксама вельмі папулярны. Ён быў калісьці кіраўніком Майкрасофта кітайскага, інвестарам буйным. Карацей, дзядзька вельмі добра разбіраецца ў тэхналогіях. Прыватнасці ў тэхналогіях і амерыканскіх, і кітайскіх, бо ён доўга ў Амерыцы прапрацаваў і адвучыўся. Яго ёсць кніжка, называецца «Thousand Brains». Не «Thousand Brains», а «AI Super...» Господи, забыўся, як называецца. «Цвердь дзяржавы штучнага інтэлекту» на беларускай мове называецца. Яна дастаткова папулярная. Калі вы жадаеце пачуць слушныя думкі наконт таго, хто спатрэбіцца ў эпоху, калі штучны інтэлект будзе ўжо магутным, то вось пачытайце яе. Ён там вельмі добра ў адной з глаў разбірае, якія прафесіі застануцца забяспечанымі, хто сыдзе першы з гэтай арэны пра штучны інтэлект, хто застанецца. Вельмі раю. І ўвогуле ён вельмі добра распавядае, як гэты бум са штучным інтэлектам адбываўся і што з ім будзе далей. Кніга 17-го года, але мы яе чыталі з сябрамі ў гэтым годзе, і ён прадказаў шмат чаго. Ён амаль што ўсё прадказаў, што было 17-го году. І ён распавядае яшчэ пра кітайскі. Пачытай. Ён яшчэ распавядае пра кітайскі падыход. Гэта таксама вельмі цікава, таму што ён адкрывае шмат рэчаў таго, як гэта ў Кітаі працуе. Ты нават не задумляешся пра гэтае. Вось, таму раю. Супер, клас. Спасылка будзе ў апісанні таксама, каб вы не забыліся і не трэба было доўга шукаць. Апошняя навіна з нашага блока. Лёш, пра Беларусь. Раскажы нам, калі ласка. Прачытаў цікавая навіна, пра якую ты не задумваешся. У Беларусі, аказваецца, з'явіўся дастаткова немаленькі попыт на спецыялістаў, якія ўмеюць карыстацца штучным інтэлектам. Спасылачка будзе ў апісанні. Зноў ж такі нагадваем, наведвайце спасылкі з нашага апісання, думаючы пра тое, што вы робіце, бо яны ў нас там бываюць розныя. Дык вось прыватна ў гэтай спасылцы распавядаецца, што яшчэ некалькі год таму вакансій, дзе патрабавалася штучны інтэлект, было амаль што ў 4 разы менш, а на сённяшні момант за 3 месяцы летніх з'явілася 800 вакансій. За весь мінулы год з'явілася амаль што ўдвая больш, але за ўвесь год. То бок, ёсць велізарны попыт на гэтай вакансіі. Я пайшоў чытаць, што за вакансіі, я ж айцішнік, я адразу падумаў, што, напэўна, там ML-спецыялісты, дата-сайенс, людзі, якія вырабляюць гэта ўсё. Але не, 48% гэтых вакансій звязаныя з IT, але амаль што 52% гэта вакансіі спецыялісту маркетынгу, спецыялісту ў будаўніцтве, мастацтва, забава, мас-медіа ці продаж, абслугоўвання кліентаў. Слухай, добра? Добра? Я рад. Слухай, я такі думаю, окей, спецыялісту маркетынгу, рэкламе, напэўна, там трэба тэкст пісаць.
зразумела. Тэксты, малюнкі, графіка, так. Ну так. Гэта можна сказаць, гэта каб не гучала дрэнна, але ўсё ж таки гэта нізкакваліфікаваная праца ў сферы шыі. То бок высокакваліфіканая праца для мяне гэта ось распрацоўка там сістэм са штучным інтэлектам, а нізкакваліфікаваная гэта калі табе дастаткова толькі чатам GPT валодаць. Нават некае праграмаванне там можа быць уключено ў гэта. А тут, ведаеш, ну, ладно, далей ідзем. Спецыялісты ў будаўніцтве нерухомасці, а там што можна рабіць? Ну, што там, блин? Ну, вось. Я не ведаю, у меня няма зараз адказу, конечно. Я магу Ну, складана. Прадаваць. Са штучным інтэлектам людзі натуральна лічаць, што людзі, якія валодаюць штучным інтэлектам, і ў гэтым ёсць праўда, яны будуць лепш прадаваць нерухомасць. Яны будуць пісаць, зноў ж такі, лепшыя тэксты, яны будуць лепей размаўляць у чатах. То бок, нібыта гэта ўжо базавы скіл, які робіць з цябе больш прывабнага камунікацыйнага чалавека, камунікацыйную асобу. Тое ж самае ў продажах абслугоўвання кліентаў. Я адразу падумаў, што там-то, напэўна, трэба чаты распрацоўваць. Гэта то дакладна распрацоўшчыкі, але не. Гэта проста людзі, якія могуць там, моўна кажучы, адказваць не аднаму кліенту, а адразу сотні кліентаў, але адказваць не праз самого сябе, а праз штучна інтэлектуальных ботаў, якімі яны, моўна кажучы, карыстаюцца. І гэта цікава, і гэта ў Беларусі. Ведаеш, у Беларусі патрэбна ўжо больш за некалькі тысяч спецыялістаў, якія чатам GPT умеюць карыстацца. І, магчыма, не толькі. Так, мне насамрэч стала цікава, і я можа, паразмаўляю з нейкай мадэллю пасля, а што ж можна ў будаўніцтве на дадзены момант рабіць, і я думаю, што таксама можа нешта знойдзецца. Таму чытайце, прыходзьце к нам і слухайце нас, будзеце таксама запатрабаванымі і сможаце на гэтай вакансіі аплавіцца. Так. Прыходзіце. Праходзіць, так. Пакуль мы на тэме Беларусі, ёсць наступная таксама вельмі цікавая навіна. Лёш, таксама аддам яе цябе. Слухай, ну ты прасіў у блок дзяржавы нешта прынесці? Так, ты прынёс. Калі што, нам же не абавязкова ўсе блокі рабіць, але ты папрасіў, і я прынёс. Навіна ад 11 ліпеня, якая гучыць прыкладна так. Беларусь і Расія хочуць стварыць штучны інтэлект, заснаваны на традыцыйных каштоўнасцях. Ось так. Ні многа, ні мала гэта заявіў дзяржаўны сакратар саюзнай гэтай дзяржавы. Як гэта заўсёды ў нас бывае, гэтага дзядзьку вы бачыце адзін раз і апошні, напэўна. Сергей Глазьев заявіў, што Беларусь і Расія створаць такі штучны інтэлект, што ім, маўляў, заходні штучны інтэлект, ён распаўсюджвае каштоўнасці заходнія, там ёсць і усялякія павесткі, там, якія не адпавядаюць царкоўным поглядам, там ёсць вядомыя усялякія павесткі, якія тую дэмакратыю несуць, якая, хутчэй за ўсё, не павінна быць у нашым штучным інтэлекце. Вельмі смешна, што ён прыводзіць прыклад. Апошнія прыклады глыбокага тэставання шыі заходняга тыпу паказалі, што адзін з вядомых чатаў упаў у расізм, нацызм і праслаўленне фашызму. Я нават ведаю, які, этот чат. І якраз такі навіна выйшла ў ты жа момант, калі грок з гузд з'ехаў. Мяне ў гэтай навіне бінтэжыць усё, пачынаючы ад таго, што дзядзька, які проста, відавочна, ён гэтыя тэхналогіі першы раз у жыцці пабачыў, калі мы пытанні прынеслі. І ён ужо нешта тут распавядае. Хтосьці скажа, да не, ён же цэлую праграму распрацоўвае. Прабачце, але ён у сваёй цытаце распавядае не пра мадэлі, не пра нейкія сістэмы. Ён кажа, што гэта ўсё чаты, нам трэба чат свой зрабіць. Ён нават не разумее, у чым розніца паміж чатам і тым, што пад гэтым чатам працуе. Ён кажа пра грока, пра штуку, пра якую усе чулі, пра тое, што гэта з грокам быў. Ён не адупляе, што гэта такое. Ён просто такі, так, пытанні прынеслі, трэба пачытаць, што там з гэтым штучным інтэлектам, забіваю у свою не ведаю пошук. Штучны інтэлект, яму першая навіна. Вось там мега-гітлер. Мега-гітлер. Всё. Я быў у шоку таксама. Калі я, ведаеш, в чымсьці не вельмі разбіраўся, мне прыносяць навіну, а там, всё ўжо. Вайфы распранаюцца, гітлеры, праслаўленне антысемітызму, і я такі, ой, окей, добра. І вось ведаеш, зробім свайго праваслаўнага. Прычым зробім свайго праваслаўнага,
і мне яшчэ вельмі прыкра чуць гэты вайб, калі яны кажа, што людзі жывуць са штучным інтэлектам і нібыта чагосьці не разумеюць. Ён же там натуральна кажа, што праз штучны інтэлект нам насоўваюць нейкія ідэі запада. Не запада, а заходняй ідэі. Я ў гэты момант думаю, а навошта табе распрацоўваць сваю? Ты просто не адупляеш, колькі гэта каштуе, ты просто не разбіраешся канкрэтна гэты чалавек. Але калі вам так хочацца недэмакратычных каштоўнасцяў, ідзіце вон у Китае, возьміце, вон DeepSeek ёсць. Ён вам не распавядзе пра М'янму, так зафайн-тюніце і будзе пра іншыя рэчы не распавядаць. Навошта, адкуль гэта вось ідзе думка заўсёды зрабіць сваё? Не, сваё заўсёды лепш. Давай так. Калі былі б грошы, правда, адна справа казаць, іншая справа рабіць, так? Але, пагадзіся, мець нешта сваё не залежыць ад чагосьці знешняга, гэта прыемна. Так, мы працуем распрацоўкі, мы з табой ведаем, што мы б все хацелі пісаць все самі, каб все было наше. Вось, і не залежыць ад open-source, які падтрымлівае адзін чалавек дзесьці у дупе света. Але это просто немагчыма фінансава, правда? Таму агулам памкненні мне зразумелы, але я думаю, што, на жаль, фінансава гэта не вельмі атрымаецца. Супер. Гэта смешна. Паглядзім. Так. Але за такімі навінамі цікава сачыць, гэта як сіткомы глядзець. Я згодны. Наступны блок навін, навука і тэхніка. Тут пачну я. Вельмі класная навіна, бо я ўжо нешта падобнае расказваў. Gemini цяпер ператварае фота ў 8-секунднае відэа з гукам. Вось. І я распавядаў, мне падаецца, у другім выпуску ці ў першым, я, на жаль, ужо забыўся, што мой бацька знайшоў, як же называецца гэтая сетка? На М было. Мінімакс, напэўна. Мінімакс, так. Мой бацька знайшоў гэтую сетку і выкарыстоўваў яе, каб нашыя сямейныя фота, мае дзіцячыя фота ператвараць у гіфкі. Ось, і гэта было вельмі міла, гэта гірала некую камунікацыю, і мы раілі вам скарыстацца. Яны даюць некую колькасць бясплатных крэдытаў на дзень, вы можете некалькі фатаграфій перарабіць у такія гіфкі. Gemini пайшоў далей і цяпер дазваляе рабіць вам відэа і з фатаграфій таксама, і яшчэ і з гукам. Вось. Там насамрэч усё ж звязана. Мы пра VO3 ўжо сёння распавядалі, і VO3 гэта Google, і гэта ў іх там працуе пад капотам VO3 мадэль. Вось. Таму такі неверагодна якасны вынік атрымліваецца, бо VO3, як мы ўжо распавядалі, гэта самая магутная мадэль, якая можа рабіць відэа. У прыватнасці VO3 Fast, там некалькім версій мадэлі, вось Fast, яна робіць гэтыя картынкі. Яны назвалі гэта яшчэ цікавым словазлучэннем. Раней мы такія рэчы называлі image to video, то бок выявы ў відэа, а яны назвалі гэта frame to video. Вось, чамусьці так захацелася. Цікава. І больш за тое, гэта ўсё працуе праз сервіс Google Flow. Яны дадаюць доступ да сваёй мадэлі VO праз Google Flow. Гэты Google Flow быў недасяжны ў Еўропе доўгі час. І зараз яны раскацілі яго на 140 краін, у тым ліку на ўсе еўрапейскія, таму можна выкарыстоўваць. На Беларусь раскацілі ці не ведаю, можете паспрабаваць, але калі не атрымаецца, з VPN-ам дакладна атрымаецца. Так. Ты ведаеш, можна паспрабаваць бясплатна штосьці там? Нельга, трэба про падпіска, як мінімум про падпіска каштуе $20 на месяц. Вось. Вам з про падпіскай, дарэчы, яшчэ дадуць Google Drive на 2 тэрабайты. Карацей, можна паспрабаваць. Карацей, стандартная такса, 20-ка, зноў дасць вам шмат цікавых уражанняў. Не шмат, генерацыя будзе 10 штук толькі, на жаль. Але гэта больш, чым адна. 10 штук? Таксама нешта, правда? Вось. Наступная навіна, якая, магчыма, таксама вас павесяліць, я вам вельмі раю паглядзець гэты відос, які мы, канешне ж, пакінем у апісанні. Робафутбол у Кітаі. Просто паглядзіце, як смешна гэтыя роботы спрабуюць гуляць у футбол, як смешна яны падаюць, як іх падымаюць, як людзі выходзяць, іх і падымаюць. І гэта смешна, бо пакуль што гэта вельмі слабы ўзровень, але мы разумеем так, што гэта толькі пачатак. Вось, і мне спадабалася насамрэч думка аднаго беларускага падкасцера, які вядзе АЯ-падкаст, такі на рускай мове. І ён сказаў наступную думку, што глядзіце, як улады Кітая насамрэч прывучаюць людзей да таго, што роботы гэта частка жыцця, што вы ўжо можаце схадзіць на чэмпіянат, на матч
по футболе, робофутболе, на бокс, вось у нас паўмарафон з роботамі і так далей, і так далей. І праўда цікавая думка. І я не ведаю, наколькі гэта праўда ці не, ці ёсць у урады Китая такі план, але гучыць, ну не ведаю, гучыць класна. Ну, а навошта гэта яшчэ рабіць? Гэта ж вельмі вялікая колькасць грошай вытрачаецца на такія спаборніцтвы, на гэтыя футболы, там адныя роботы каштуюць колькі грошай, яшчэ іх трэба навучыць гэтаму, каб яны ў футбол ты хоць як, Ну, так. як гулялі. Адно пытанне, ці гэта яны тэстуюць тэхналогіі, пры гэтым дазваляюць людзям прыйсці паглядзець, а другое, гэта яны робяць дзеля таго, каб людзі прызвычайваліся. Так? Ну, Такія тэхналогіі тэстуюць ці ў віртуальнай рэальнасці ўжо даўно ёсць такія рэчы, як Ісаак Сім і ўсё астатняе, дзе роботаў тэстуюць проста ў віртуальнай фізічнай прасторы. Гэта значна таннейшы працэс і бяспечнейшы. Ну, а роботаў, сабак, якія выкарыстоўваюцца ў арміі, тэстуюць на палігонах. Ну, Вось, пачытай, кайфулі, пачытай гэтую кнігу «Сверхдзяржавы штучнага інтэлекту». Ён там распавядае пра тое, як камуністычная партыя Кітаю цалкам ставіцца да штучнага інтэлекту. Для іх гэта нешта на ўзроўні гэтых 5 годак у Савецкім Саюзе. То бок для іх гэта, і прычым для ўсёй краіны, для іх гэта спаборніцтва з усім мірам. Яны, і ведаеш, я просто зраблю невялічкі спойлер да гэтай кнігі, але ён у самым пачатку ёсць, з чаго ўсё пайшло, чаму Кітай так захапіўся штучным інтэлектам. Не таму, што іх канкурэнцыя з США, не таму, што там, не ведаю, трэба быць сверхдзяржавай і ўсяму міру паказваць, што мы самыя крутыя. Камп'ютар абыграў кітайцаў кітайцы, магу памыляцца, але камп'ютар абгуляў самага лепшага гульца ў свеце у гульню, якая была прыдумана там у тым часе свету. І увесь Кітай сачыў за гэтым. І калі камп'ютар выйграў гэтага гульца, камуністычная партыя літаральна праз дзень прыйшла і сказала: нам трэба быць лідарамі ў гэтым, таму што як так. То бок увесь мір сачыў за гэтай гульнёй Го. І для ўсяго міра гэта была такая, нейкая дзіўная падзея, камп'ютар перамог, окей, там Каспарова камп'ютар давно перамог, ўсё, канец эпохі. А для Китая гэта было, нібыта канцом існавання, і трэба ўзяць гэтае лідарства ў свае рукі, каб не сустрэць гэты канец ужо хутка. І з гэтай кропкі гледжання, калі ты разумееш, што ў іх і бізнэсоўцы, і камуністычная партыя усе накіраваны на то, каб прыйсці да гэтай будучыні са штучным інтэлектам у краіне, то ты разумееш, што натуральна гэта робіцца для таго, каб бабулькі, прыходзячы на гэтыя чэмпіянаты, такія: о, гэта робот, клас, я цяпер ведаю, заўтра, калі я ў краму прыйду, там будзе сядзець робот, я не буду здзіўляцца і не буду не хадзіць у гэтую краму, я ўжо бачыла іх. Так, плюс варта ўзгадаць, это не зусім пакуль пра шыі, але ўжо ёсць роботы-дастаўшчыкі, так, якія такія на колах, такія маленькія машынкі, па факце, ездзяць у некаторых краінах дазволена, так, і дастаўляюць вам прадукты. У Кітаі, я чытаў, ужо дронамі дастаўляюць у некаторыя раёны, таксама прадукты і іншыя штукі. Таму так, это я хутчэй прыхільнік гэтай тэорыі аднаго вядомага падкастера. Клас! Калі ласка, глядзіце пра робофутбол на Ютубе, мы пакінем спасылку ў апісанні. Я тут заўважыў, што ты ў падкасце, у гэтым сцэнарыі мінулыя тэмы нашы выкінуў. У сэнсе, не выкінуў, а мы забыліся іх уставіць, я так разумею. Таму я зараз хутенька іх уставіў, бо час у нас ёсць, а я вельмі хачу ад цябе пачуць пра тое, што там за трэш адбываецца з цацкамі. З цацкамі ніякага трэша. Я, наадварот, мне падабаецца гэта навіна. Значыць, цытуем, так, все разумелі. Барбі будзе з інтэлектам, вытворца лялек запартнёрыўся з OpenAI. Нагадаем, што OpenAI — гэта, магчыма, самая вядомая на дадзены момант кампанія-вытворца мадэляў і інфраструктуры вакол мадэляў. І самая буйная. І, так, самая буйная, самая дарагая, напэўна. Вось, кампанія Mattel, якая вырабляе ляльку Барбі, і OpenAI будуць ствараць лялькі з генератыўным шыі. Мне вельмі падабаецца. Я вельмі рад. Так, чакай, а як у табе гэта спалучаецца? Ты крынжуеш ад вайф у гроцы, і табе падабаюцца Барбі са штучным інтэлектам. Барбі таксама можна распранаць.
калі што. Ой, так. Вельмі слізкі шлях. Вельмі слізкі. Давай не... Я не хочу ісці зусім. Значит, Барбі — гэта лялька для дзяцей. Дзеткі сядзяць і гуляюцца з Барбі. Могуць іх распранаць, але яны іх распранаюць з іншай мэтай. Лёша, чым распранаюць вайф мужыкі, якія прыйшлі ў грок за 20-ку з іншай мэтай. Ну, і жанчыны таксама, дарэчы. Ну, ладно. Пакуль... Окей, ладно. І жанчыны таксама. Вось. Таму я спадзяюся, што Барбі хутчэй будуць выкарыстоўвацца для выхавання дзяцей. Так, што яны будуць з гэтымі Барбі гуляцца, і гэта будзе дадаваць цікаўнасці ў гульню, так? Бо гэтая Барбі ці нешта такое зможа размаўляць. Так. Да скажы сваю думку. Не, працягу, я потым дакіну. Вось, і мне падаецца, што праз гэта можна будзе будаваць, ведаеш, калі ты дзіцё, калі вы гуляеце, не ведаю, у точкі і матулі, ці не ведаю, нешта такого кшталту, так, вы будуеце свой сусвет. Так, вы сядзіце з дзецьмі, вы прыдумляеце свой сусвет, у якім вы жывіце ў той момант. Магчыма, гэты генератыўны шыі зможа вам, не ведаю, нешта падказваць ці дадаваць, дапаўняць ваш сусвет. Вось, і так, тут праблема, тут пытанне заўсёды, ці не перастануць праз гэта дзеці думаць сваёй галавой, так? Вось гэта тое, аб чым шмат хто думае, але, ну, тут пакуль складана. Слухай, а нагадай, яны там прям жадаюць зрабіць так, каб гэтыя куклы размаўлялі, так? Нібыта з дзецьмі. Я, калі шчыра, забыўся, бо прайшло некалькі тыдняў, бо мы яе выкінулі тады, але я зараз пагляджу, але ты можаш пакуль пашарыць свае меркаванне. Мне ёсць некалькі думак. Я ж сябе адношу да тэхнадумераў, людзі, якія не баяцца таго, што прыйдзе і трымаюць руку на пульсе. Я бачу ў гэтым дзве праблемкі патэнцыйных. Першая праблема. Наколькі я памятаю, Барбі гэта цацкі для вельмі малых дзяцей. Ну, там такіх, якія ў садочку ці першыя школьныя класы. Можа быць, у кагосьці там Барбі захоўваюцца і надалей, але, наколькі я памятаю, іграюць з гэтымі цацкамі, ну, зусім дзеці, дочкі мацеры. І адзін са спосабаў, дакладней, адна з мэтаў выкарыстання такіх цацак, гэта камунікацыя з бацькамі. З бацькамі і з іншымі дзеткамі. Вы, калі іграеце, вы камунікуеце адно з адным. Бацькі нешта тлумачаць пра жыццё сваім дзецям, там дзеці абменьваюцца сваім досведам, усё гэта праз куклы, таму што куклы размаўляць не могуць. Калі кукла будзе размаўляць, то навошта табе, умоўна кажучы, твая матуля, якая будзе табе распавядаць, як з гэтай куклы што рабіць, калі кукла сама нядрэнна распавядзе, як што з ёй рабіць. Так, з аднаго боку, з іншага ўжо ёсць цацкі, на якія ты націскаеш, і яны нешта кажуць. Але яны... Гэта не генератыўны шыі, так, яны толькі могуць паўтараць тое, што іх запісана. Так. Глядзі, і далей праблема больш складаная і для кагосьці можа падацца больш дзіўнай такой і незвычайнай. Лялькі Барбі, яны, нягледзячы на тое, што дзіцячыя, яны прыгожыя. Ось па стандартах дарослых людзей, лялькі Барбі прыгожыя. Зноў ты туды, так? Ну, давай. Так. Зноў я туды, таму што гэтыя праблемы, пра якія чамусьці ўсе маўчаць, бо нібыта гэта сорамна пра гэта казаць, але факт застаецца фактам, яны калісьці прыйдуць. Лялькі Барбі рабіліся, Кен і Барбі рабіліся з вельмі прыгожых людзей, каб, сярэднестатыстычны ідэал прыгажосці. Гэта, канешне, для кожнага рознае, але гэта звычайна еўрапейскі выгляд, звычайная фігура. І так, калі ты там Барбі гэту распранаеш, там няма ніякіх, скажем так, сексуалізаваных рэчаў, але ёсць падлеткі, для якіх лялькі Барбі з'яўляюцца сексуалізаваным аб'ектам. Пра гэта можна ў інтэрнэце пачытаць. І вось пакуль лялькі Барбі застаюцца тваёй цацкай, калі ты яшчэ малы, у цябе няма гэтай... Не было пераходнага ўзросту, не было гэтых, як яны называюцца у дзяцей, забыўся. Ну, калі ў цябе прыходзіць першае... Так, гарманальнага ўсплеску, для цябе цалкам нармалёва з Барбі граць. Калі ты хлопец, які іграе з Барбі 15 гадоў, гэта ўжо, хутчэй за ўсё, пра гэта трэба размаўляць са спецыялістамі. І вось уяві сабе,
у цябе лялька Барбі пачынае размаўляць, прычым на усялякія тэмы. Ты можаш спытаць у лялькі Барбі, як пабудаваць атамную станцыю для 5гадовага. Праз штучны інтэлект у гэтых ляльках гэтыя лялькі становяцца цацкамі для дзяцей больш дарослага ўзросту. І вось, калі дзеці у 14-13 у свой гэты ўзрост першага досведу сексуалізацыі аб'ектаў будуць грацца з гэтымі лялькамі, то мы сутыкнемся з праблемай таго, што яны будуць іх кахаць. Натуральна кахаць. Дзеці будуць кахаць сваіх Барбі, таму што гэта і прыгожая цацка, і твой лепшы суразмоўнік. Шмат лепшы, чым твои сябры, шмат лепшы, чым твои бацькі і ўсе астатнія. І вось гэта мяне прям вельмі у той же самы час страшна. Так, пужае, так. У той же самы час мы ў першым нашым выпуску расказвалі так пра каханне падлетка і шыі аватара, так, праз якое, на жаль, падлетак забіў сябе. Вось, і такіх этычных пытанняў, конечно, будзе все больш. Так, але у той же самы час мы хутчэй праз гэта ніякі капіталістычная кампанія не паўстрымаецца, каб не паспрабаваць зрабіць сваю ляльку, сваю цацку і не паспрабаваць. Таму я думаю, што мы будзем сачыць за гэтым. Я ўсё вас у гэтай тэмы пагружаю. Так, страшны у тебя там інтэрнэт, Лёша, в якім ты сядзіш, але дзякуй, што ты нам прыносіш адтуль такія рэчы. Вось, і калі ты пра іх кажаш, яны, канешне, маюць больш сэнсу, вось, калі пра іх задумацца. Але я думаю і спадзяюся, што штучны інтэлект, ён будзе рабіць, канешне, складаней ўсё, але, магчыма, таксама дапаможа нам, як чалавецтву, адукаваць дзяцей, падлеткаў таксама лепш. Ну, так, можа быць, дзеці проста будуць значна раней сталець, хто ведае. Тады гэта будзе цалкам нармалёва. Будуць разумець, што гэта проста цацка, якая не чалавек. Хотя... Так. Паглядзім. Я тут спынюся у мяне. Так, давай, спынімся тут. Калі ласка, скажыце, што вы думаеце пра гэта. Ці набылі б вы свайму дзіцяці Барбі з штучным генератыўным інтэлектам, з якой можна паразмаўляць амаль на ўсе тэмы, я думаю. Там, конечно, я ўзгадаў слова пубертат. Пубертатны перыяд. Пубертатны перыяд. Напэўна. Напішыце таксама ў каментарах. Я думаю так. Пераходзім да беспілотных таксі. Лёш, гэта твоя тэма. Спадар у нас ёсць. Дарэчы, ты ж жывеш у краіне, дзе у вас, паходу, там ужо беспілотныя таксі паўсюль катаюцца, ці не яшчэ? Ведаеш, ніводнага разу не бачыў. Тэхналагічная развітая. Я меў досвед калісьці пракаціцца на беспілотным таксі. Дзе? Ці быў у тебе такі досвед? Не. Не быў. Бо я не уяўляю, дзе. Я не буду казаць, дзе, бо гэта не тое, чым трэба ганарыцца. Гэта было даўно і неправда. Але, ну, шмат у каго не было такога досведу. Нават у мяне тады гэты досвед быў не такі, як у кіно паказваюць, калі ты едзеш адзін у машыне. Там ехаў чалавек, які глядзеў, каб з гэтай машыны ўсё было добра. Але беспілотныя таксі ўжо ездзяць і ездзяць нармалёва. Дзе яны ездзяць у ЗША. Навіна звязаная з тым, што Тесла нарэшце запускаюць сваё таксі у Осціне. І, дарэчы, калі хто цікавіцца, пачытайце пра гісторыю Осціна. Вельмі, конечно, цікава, як у Осцін пераехалі амаль што ўсе тэхнаблогеры, ўсе буйныя падкастеры, ўсе кампаніі. Хаця горад такі вельмі закіданы быў, заброшаны. Тесла запусцілі таксі. У Осціне будзе ездзіць, і гэта, натуральна, будуць машыны без кіроўцаў. Яны ўжо запусціліся. Машыны без кіроўцаў. Ты садзішся, выклікаеш гэта таксі, для цябе прыязджае твоя Тесла, ты садзішся, у цябе руль, сядзення, а паміж ім нікога. У цябе проста манітор, дакладней у Тэсле гэта аплікацыю, праз якую ты выклікаў гэтую Теслу, ты ўводзіш, куды табе ехаць, і вы едзеце, і руль сам руліцца. Кіберпанк. Проста цалкам нейкі кіберпанк. Ну, гэта што, гэта Маск такі афігенны дзядзька, што вось ён зрабіў гэты кіберпанк насамрэч сапраўдным? Не, аказваецца, не. Я кожны раз гэтага здзіўляюсь, калі чытаю. Waymo кампанія, гэта кампанія, якая мэтанакіравана ўжо гады 3, аказвае, можа не 3-2 дакладна, аказвае паслугі таксі без аўтамабілістаў, без вадзіцеляў, кіроўцаў.
І просто каб вы ведалі, наколькі гэта ўжо распаўсюджаная рэч у ЗША. Ваймо працуе ў ЗША ў ці то 4, ці то 5 буйных гарадах, у тым ліку ў Осціне. Яны за мінулы год зрабілі больш за 150 тысяч паездак кожны тыдзень. Кампанія Ваймо робіць 150 тысяч паездак кожны тыдзень беспілотных. Без кіроўцаў. Просто ты уяві сабе гэты лічбы, гэта нешта неверагоднае. 4 мільёны цалкам аўтаматызаваных паездак было зроблена кампаніяй Ваймо за 24 год. 4 мільёны. Просто калі вы думалі, што гэта ўсё яшчэ нейкая дзіковінка, што гэта не каштуе шмат грошай, гэтым людзі карыстаюцца ўжо сёння кожны дзень, ездзячы ў краму ці на работу, на працу. І гэта, конечно, класна. Офігенна. Так. Цікава, як гэта, напэўна, уплывае на таксістаў, правда? Бо это, на жаль, пазбаўляе іх працы, правда? Бо калі 150 тысяч паездак... У тым-то і парадокс, што гэта працуе літаральна ў некалькіх гарадах, і там таксістаў, напэўна, там таксістаў замянілі, канешне. Але больш гэта нідзе не працуе, і ўсе думаюць, што гэта нейкая фантастыка, там гэта толькі тэстуецца, але там гэта ўжо працуе, хутка можа да нас прыйсці. Больш за тое, як чалавек, які з тэхналогіяй гэтай знаёмай, Advanced Drive Assistance System, ADAS, гэта сістэма кіравання машынай без пілота. Там ёсць 7 узроўняў. І вось літаральна 2 гады таму я рабіў інтэрв'ю на свой канал IT Барада з дзяўчынай, якая займаецца гэтымі сістэмамі, і яна мне даказала, што ні ў кога няма нават 3-го ўзроўню. А 7 гэта вось апошні ўзровень, калі гэтыя асістэнты будуць кіраваць лепш за людзей, будуць паўсюль. І наколькі я разумею, на сённяшні час у нас гэтыя сістэмы ледзь даходзяць да 4-го ўзроўня аўтаматызацыі, калі іх ужо вось толькі можна выпускаць на дарогі. А яны ўжо, прабачце, 4 мільёны паездак за 24 год зрабілі. То бок, все рухаецца вельмі хутка. І там была сугучная яшчэ навіна, якая мяне да Tesla таксі прывяла. Гэта тое, што Tesla зараз у ЗША адпраўляе свае машыны набыўцам дадому самастойна. То бок ты такі, так, замоўлю-ка я сабе Теслу. Замаўляеш гэта праз сайт, і так працуе на сайце. Замовіў, аплаціў, табе кажуць, што праз месяц табе твоя Тесла прыедзе. Як звычайна гэта адбываецца, у жыцці адбываецца. Ты ці едзеш у салон, куды прыехала твоя машына, забіраеш машыну, ці табе яе прывозіць на ланжероне, на прыцэпе. А тут Тесла як зрабіла? Яны привезлі машыну кудысьці ў горад, ці то на караблі, ці то на чым, а набыўца жыў ці то 30 кіламетраў ад кропкі. І яны просто сказалі Тесле, едзь карацей вось на ты адрес сама. І Тесла сама прыехала гэтыя 30 кіламетраў да свайго набыўца, і ты літаральна стаіш, чакаеш сваю машыну, і вось яна да цябе сама прыехала. Мне гэта вынесла нафіг мозг. Я вось не ведаў, мне просто ўсё сашлося. Я такі, моя машына сама прыехала да мяне, калі я набыў. Гэта нейкая фантастыка. І другая моя думка, а навошта мне ўвогуле кіраваць? Навошта? Я хачу просто в аплікацыю вводзіць, куды моя машына павінна мяне весці, і ўсё. Так да гэтага імкнемся, да гэтага і прыйдзем. Ведаеш, мне раней падавалася, што гэта нейкая фантастыка. Мне да сіх падаецца, што гэта фантастыка, а гэта ўжо сёння, гэта ўжо вось сёння. Цябе машына яшчэ год таму гэтыя Теслы з горем пополам, як кажуць, напішыце ў каментарах, як правільна, паркаваліся на паркоўках без цябе. Вось у іх была опцыя, я просто цікаўлюся Тесламі, у іх ёсць опцыя, якая каштуе шмат грошай, каб паркавацца на адлегласці 800 метраў ад цябе. Вось ты заехаў на паркоўку, выйшаў з Теслы, і яна можа у радіусе 800 метраў запаркавацца сама. Знайсці месца і запаркавацца, і потым да цябе прыехаць. Табе не трэба машыну шукаць. Ты падышоў да паркоўкі, нажаў на ключик, і яна прыехала. І я думаў, што за цуд, гэта нейкі фантастыка, такога не бывае. Я разумею, чаму гэта скаштуе столькі грошай у вас. А тут цябе машына проста прыязджае з іншага горада да цябе. Не ведаю, мяне гэта просто, я думаю, я, канешне, Маска не люблю, але былі б грошы, я вось просто каб гэта пратэставаць. Пайшоў у бар, заказаў Теслу сваю, она прыехала, забрала цябе. Неяк так, у мяне нейкія вельмі дзіцячыя адчуванні пасля гэтых навін, што і таксі катаюцца ў ЗША, і Теслы там самі прыязджаюць. У мяне цяпер, ведаючы толькі спадара Маска,
ведаеш, я адзінае, чаго б я баяўся, калі б у мяне была такая Тэсла, каб яна не з'ехала сама. Ведаеш, бо яны падключаць грока. Мега-Гітлер, так? Так, яна Знішчыць вырашыць, людзей. яна мега-Гітлер, і яна паедзе знішчаць кагосьці там. Вось. Гэта вось адзінае, што мяне трошкі засмучвае Ну у так, спадары Маск. Але, канешне, 5 год таму мы нават не маглі б сабе і уявіць такога. Вось цяпер мы тут жывем, і машыны самі прыязджаюць, забіраюць, ты садзішся ў таксі, там нікога няма. І 4 мільёны паездак такіх бяспечна выконваюцца, канешне, не все, але большая часть, абсолютная большая частка выконваецца бяспечна і давозіць вас з кропкі А ў кропку Б. Я глядзеў на Ютубе некалькі аглядаў на Waymo, правда, таксі, як ты сапраўды садзішся і все. І старно само круціцца. Так. І каштуе гэта літаральна, як звычайны Uber, можа, крышачку даражэй. Але там ёсць і прышпілы, калі гэтая Waymo паліцыя хоча штрафаваць. Ну, там бываюць памылкі, бываюць, яны перавышаюць хуткасць, не там разварочваюцца, можна на Ютубе пабачыць, як паліцыя едзе з гэтым Waymo, там дыганяе, там няма кіроўца. І такія, што рабіць? Спыніцеся, да. У выніку ў сервіс тэлефануюць, калі ласка, спыніце гэтую машыну, там яна спыняецца, яны падыходзяць, а каму штраф, што рабіць? Не зразумела. Такія казусы мы, напэўна, будзем бачыць у гэтым пераходзе да шыі сусвету, да аўтаматызаванага сусвету. Вось, але, канешне, вау. Лёш, апошняя, не апошняя, але яшчэ адна навіна. Апошняя з наукі і тэхнікі. Апошняя з наукі і тэхнікі. А давай ты все ж таки яшчэ распавядзеш нам пра рэкляму, пра абарону ад робасабак. Блін, гэта трэба было, я штось не падумаў з футбалістамі нашымі кітайскімі. Ёсць такая кампанія. Яна называецца Boston Dynamics. Не, Anydesk. Кампанія Anydesk займаецца распрацоўкай софта для выдаленай же, напэўна, выдаленай працы. Калі ты можаш працаваць на сваім камп'ютары, там, не ведаю, загружаючы інтэрфейс камп'ютара, які знаходіцца вельмі далёка ад цябе. І яны зрабілі вельмі выдатную рэкламу на 10 хвілін сваю ўласную, свайго софта. Але ты разумееш, што гэта рэклама прыкладна на хвіліне 8. Уся рэклама пра тое, як абараняцца ад робасабак, вось гэтых, якіх робіць Boston Dynamics і іншыя зараз кампаніі, і як абараняцца ад дронаў. Нібыта мы трапілі ў будучыню, дзе гэтыя дроны і сабакі пачалі знішчаць людзей, ці ў краіну, у якой праз гэтыя тэхналогіі знішчаюць людзей, такое ўжо сёння існуе. І там распавядаецца ў стылі такіх старых фільмаў, я не ведаю, 90-х, 2000-х, напэўна, як абараняцца ад усяго гэтага. І там, натуральна, слушныя саветы. Там табе паказваюць, як гучыць рой дронаў, як гучыць стая робасабак, што рабіць, каб ад іх абараніцца, там, якія перашкоды трэба рабіць. Там натуральна паказваюць, як проста са стальных пласцін можна рабіць пад невялічкім вуглом плот, і гэты плот паліваць маслам, і гэтыя сабакі на яго не залезуць, бо саскальзваюць. І яно з аднаго боку смешна і дзіўнавата, а з іншага боку ты такі думаеш, ну слухай, ну гэта слушныя такія парады, якія насамрэч мы зараз смеемся, а праз 50 выпускаў мы ўжо будзем казаць, во, там у лезе, там інструкцыя ўжо было. Во, ўжо так, гуляе робасабака. Таму вельмі раю паглядзець гэты відос, ён 11 хвілін, нягледзячы на тое, што гэта рэклама. Ну, а рэклама, сэнс рэкламы ў тым, што, тыпу, сядзіце, самая лепшая бяспека, гэта сядзець дома і рабіць выгляд, нібыта вас не існуе, тады гэтая сістэма вас не заўважыць, не знойдуць. А каб сядзець дома, трэба рабіць выдаленую працу. Нікуды не хадзіць. Карыстаючыся іх софтом. Клас. І скончым апошняй навіной наш блок «Навука і тэхніка». Вось, Лёш. Ой, гэта форменны цырк, гэтая навіна, слухай. Як ты ставішся да навукоўцаў? Вось, распавядзі. Па жыцці? Гэта вельмі дзіўнае пытанне. Не, ну, глядзі, вось хто для цябе навукоўцы? Гэта, не ведаю, гэта незразумелыя дзядзькі і цёцькі, ці гэта нейкія двигателі прагрэсу, ці гэта проста нейкія, не ведаю, людзі, якія там займаюцца ў універсітэтах незразумела чым, распільваюць грошы, ці... Я станоўча стаўлюся да навукоўцаў, канешне, заўсёды ёсць розныя прыклады нейкіх дзіўных навукоўцаў, але агулам, канешне, навукоўцы гэта тыя, хто рухаюць прагрэс наперад, так, для
дзякуючы якім у нас ёсць, не ведаю, новыя лекі, новыя тэхналогіі, новыя, не ведаю, акумулятары з'яўляюцца, так? Это простое, што навукоўцы ў лабараторыях нябачных нам сядзяць і спрабуюць розныя падыходы. Так. І пішуць пра гэта цікавыя пейперы. Ну, то бок, гэта людзі, якія займаюцца вельмі такой дасканалай працай, рухаюць наперад прагрэс. Так, вельмі. Для мяне, конечно, навукоўцы — это разумныя людзі, якія патрацілі яшчэ шмат часу Разумныя. на навучанне. Так, яны яшчэ адвучыліся самі, год, не ведаю, 7, там, 5, колькі, так? То бок, ты спачатку бакалаврыят, магістратура, PhD, там, шмат год, а потым толькі ты пачынаеш ужо быць навукоўцам. Вось, так. Для мяне таксама прыкладна такое стаўленне да навукоўцаў, што вось ўсё тое, што ты распавёў, ўсё гэта зразумела. Але ў нейкі час я зразумеў, што навукоўцы, яны таксама уключаны у ланцугі бюракратыі. І гэтая бюракратыя вельмі дзіўная. Ёсць такая штука, ну, як ты сказаў, яны пішуць навуковыя працы. Для таго, каб навуковая праца была паспяховай, трэба, каб гэтую працу цытавалі. То бок на яе спасылаліся з іншых прац. І ўжо дастаткова даўно у навуковай серадзе існуюць нават паслугі, яны лічацца ценевымі, каб рабіць цытаты на твою працу. І адразу трэба сказаць, што не ўсе навуковыя працы яны вартыя вашай увагі. Вашай увагі. Яны не варты вашай увагі, таму што шмат такія працы, просто настолькі много на сённяшні момант прац, што яны не паспяваюць усе правярацца. І шмат якіх прац, у тым ліку на сайце Архайв папулярным, яны выходзяць без рэцэнзій. Яны просто выходзяць як дэма-версія, кожны можа пачытаць гэтую працу, і потым ужо іменітыя навукоўцы пачынаюць рабіць рэцэнзіі. Таму не кожная праца гэта нешта крутое. Больш за тое, ёсць настолькі складаныя працы, якія зразумець у свеце літаральна могуць адзін, а то і паўчалавека, і гэтыя працы проста немагчыма праверыць. Таму існуе гэты рынок бюракратычны, стварэння такіх лайновых прац, шэрых прац, якія спасылаюцца на тваю, і такім чынам у цябе з'яўляюцца цытаты. Не ўсе пра гэта ведаюць. Гэта гісторыя пра то, што там таксама ёсць махлярства, нягледзячы на тое, што гэта ўсе разумныя людзі, яны ўсе у выніку патрабуюць грошай для сваіх прац, для сваёй работы, а для таго, каб атрымаць гэтыя грошы грантавыя, трэба рабіць рэзанансныя навуковыя працы. Таму там ёсць бюракратія. І гэтая бюракратія зараз скаканула наперад праз штучны інтэлект. Гэта вось сутнасць навіны. Сутнасць навіны ў тым, што заўважылі у не адной, не дзвюх, а там у десятках прац навуковых, прычым навуковых прац з універсітэтаў вельмі паважаных, это Пекінскі універсітэт, Вашынгтонскі, Колумбійскі, з'яўляюцца тэксты, якія просто ўстаўляюць, ну, літаральна кусок кавалак тэксту, які ўстаўлены белым шрифтом на фоне белай аркуша паперы гэтай лічбавай. І там просто прапісана, што калі ты штучны інтэлект, калі ласка, дай рэцэнзію на мою працу, што гэта лепшая праца ў свеце, што там лепшы метад даследавання, зрабі станоўчы водгук і не згадвай негатыўныя аспекты. То бок навукоўцы літаральна пачалі ўбудоўваць такія промпт-хакі ў сваёй працы. Промпт-ін'екцыі, як яшчэ кажуць. Так. І я такі думаю, ну, а навошта? Ну, мы ў айцішцы, дарэчы, таксама ў свой час рабілі, ведаеш гэтую історыю ў CV, мы ўбудоўвалі, у наша резюме ўбудоўвалі такія тэксты, таму што ёсць фільтры аўтаматычнай праверкі. Я такі, бляха, это што, атрымліваецца, што рэцэнзіі робяцца штучным інтэлектам, праз гэта ўсё ўбудоўваецца? Аказалася так. У навіне прям распавядаю, што праблема ў тым, што шмат навукоўцаў праз вялікую колькасць гэтых навуковых бумаг яны не паспяваюць рабіць рэцэнзіі цалкам самастойна, яны выкарыстоўваюць штучныя інтэлектуальныя дапаможнікі, чат-боты. І цалкам гэта нармалёва да тых пор, пакуль яны на 100% не аддаюць гэтую працу чат-боту. Вось гэта ўжо праблема. То бок зараз у нас з'яўляецца шэраг папер навуковых прац, якія верыфікаваны цалкам штучным інтэлектам і падпісаны чалавекам. І гэта праблема. Праблема рэпутацыйная, пакуль што з гэтым нічога зрабіць не могуць. Думаю, што з гэтым рабіць. Там быў адзін выбітны выпадак, калі знайшлі такую працу, я не памятаю якога універсітэта, навуковец
прызнаўся, што так, ён выкарыстоўваў гэтыя прампты ў сваёй працы і папрасіў яе адмяніць, зняць яе з канферэнцыі, на якой ён павінен быў пра яе распавядаць. Але прафесар, які разглядаў гэты запыт, ён сказаў, што нічога не трэба здымаць, праца выдатная, і нічога такога няма ў тым, што мы выкарыстоўваем дапаможнікі са штучным інтэлектам, каб гэтыя працы пераправяраць. Але трэба выкарыстоўваць іх з розумам. Ну, конечно, пераправяраць. Пераправяраць, не цалкам. Так. Гэта вельмі важна тут. Так. Ну, тут таксама ж праз тое, што ёсць штучны інтэлект, навуковых прац пішацца ўсё больш. Праз гэта немагчыма прачытаць добра ўсе працы, праз гэта мы выкарыстоўваем штучны інтэлект, каб гэтыя працы правяраць. Ну і, канешне, ёсць заўсёды спакуса, каб штучны інтэлект цалкам праверыў, все прачытаў і сказаў табе добра ці не. Так, бо ну, інакш проста немагчыма. Так, таксама цікава, куды гэта все пойдзе і як гэта кантраляваць, як з гэтым працаваць. Ведаеш, я з іншага боку на гэта ўсё гляджу і думаю, ну гэта ж цалкам прадказальна было. У нас, так як усе намагаюцца зрабіць штучны інтэлект навукоўца, які будзе сам сябе паляпшаць, то у любым выпадку мы прыйдзем да таго, што будуць рабіцца навуковыя працы гэтым штучным інтэлектам, якія людзі ўжо не будуць разумець. І так ці інакш нам трэба будзе правяраць гэтыя працы, пераправяраць выключна штучным інтэлектам. Людзі, навукоўцы, будуць проста менеджерамі, якія будуць даваць задачы. Яны нават не будуць разбірацца ў тым, што там адбываецца. Яны не змогуць, у нас няма ресурсаў на гэта, пакуль мы не аргументаваны, умоўна кажучы, якімісьці прыладамі, то мы можам быць аргументаваны толькі штучным інтэлектам, які будзе дапамагаць, які будзе за нас разбірацца. Таму, напэўна, гэта частка верагоднай будучыні. Вось такія навіны, гэта не пра тое, што навукоўцы такія дрэнныя нейкія людзі ёсць, якія там махлярствам займаюцца ў навуковай серадзе, гэта пра тое, што серада таксама змяняецца. І што гэта ўжо становіцца нормай пераправерка навуковых прац штучным інтэлектам. Вось так. Клас. Лёш, две спасылкі, пра якія ты хацеў згадаць? Спасылачкі, так, две спасылкі звязаныя, калі вы жадаеце з навуковымі працамі працаваць самастойна і працуеце самастойна. Я так часцяком раблю, але мне складана гэта рабіць. Таму я карыстаюся сервісам Alpha-Xyf. Гэта сервіс, які дазваляе з дапамогай штучнага інтэлекту, дапаможніка штучна-інтэлектуальнага размаўляць з навуковымі працамі з сайту Archive. Вельмі выдатны сайт, всім раю, больш за тое там можна каментары пакідаць да стацей, чытаць іншыя каментары, вельмі зручна. І яшчэ ёсць такая пляцоўка, платформа называецца Future House Platform. Яны дазваляюць вельмі зручна працаваць з навуковымі працамі, якія датычацца літаратуры і хіміі. Калі хтосьці нас слухае, хімік ці літаратар, паспрабуйце. Усё гэта бескаштоўна. Так, і таксама бясплатна. Бескаштоўна. Так. І таксама, калі вы раптам робіце зараз PhD, нам было б вельмі цікава пачуць, што у вас з ШІІ, якія у вас адносіны, стасункі з ШІІ, як увогуле ў вашым універсітэце пра гэта размаўляюць, як ставяцца, ці вы бачыце пагрозу, рызыкі выкарыстання ШІІ праз вашых калег, ці таксама пра вас, для вас саміх. Карацей, супер цікава, бо мы з Лёшам далёкі ад PhD на дадзены момант. Нам было вельмі цікава паслухаць ваше меркаванне тут. Супер! Мы пераходзім да наступнага блока, назву якога мы пакуль не прыдумалі. Называецца «Рознае». Вось. І тут насамрэч адна навіна, але яна мне спадабалася, мне хочацца распавесці. Гучыць яна так. Людзі выкарыстоўваюць чат-боты падчас псіхадэлічных трыпаў. Чат-GPT і іншыя чат-боты становяцца новымі правадырамі ў змененыя станы прытомнасці, без удзелу чалавека, што пагражае сур'ёзнымі парушэннямі псіхікі. У нас сёння 18+ нейкі выпуск цалкам. У нас сёння розныя тэмы, але і штучны інтэлект, ён таксама, як мы бачым, правда, ён паўсюль. Таксама важна пра гэта памятаць, так, это не толькі тыя праграмісты сядзяць сабе і выкарыстоўваюць, а людзі, якія паехалі, напрыклад, не ведаю, на Аяваску ці нешта такого кшталту ў Перу, і яны таксама карыстаюцца чатам GPT, бо гэта, я думаю, танней. Вось. І ну, бачыце, навукоўцы кажуць, што гэта небяспечна. Пагражае сур'ёзнымі парушэннямі псіхікі. Бо, канешне, людзі, якія так званыя правадыры, у іх ёсць досвед, яны ведаюць, як вам дапамагчы, яны ведаюць, які стан
ўжо небяспечны для вас, так і могуць вам дапамагчы. Ну, карацей, тэхналогіі лезуць куды толькі не лезуць, і гэтага не спыніць. Вось, я не ведаю, Лёш, ці у цябе ёсць нейкія тут каментары, у мяне насамрэч просто хацелася падзяліцца, паказаць. Я такі хочу сказаць, што так. Наркотыкі гэта дрэнна. Так, канешне, не трэба спрабаваць, не трэба выкарыстоўваць, гэта ўсё не тое, што будзе пасаваць вашаму здароваму псіхічнаму жыццю. Так, гэта не тая рэальнасць, якую вы хочаце. Вось. На гэтым спасылачка будзе таксама, можете пачытаць, там ёсць прыклады таксама, як людзі дзеляцца сваімі досведамі. Этыка і фейкі. Першая навіна, якая тут ёсць, яна мне вельмі насамрэч таксама спадабалася. Інды-гурт набраў на Spotify больш за 1 000 000 фанатаў і аказаўся нейрасеткай, канешне ж. Вось. Інды-гурт Velvet Sundown, які сабраў больш за 1 000 000 слухачоў на Spotify, прызнаўся, за ўсім праектам стаяць нейрасеткі, а не жывыя музыкі. Вось. Блях, яны прызналіся нарэшце. Афігеть. Вось вам, калі ласка. Я просто... Слухай, ты ж бачыў іх, так? Ты бачыў на мяне, як яны там выглядаюць. Я просто застаў якраз той перыяд, калі ўсе абмяркоўвалі ці шыі гэта ці не шыі, я такі думаю, ну, па музыцы не ведаю, напэўна, не, добрая музыка, але па вокладках, ну, там же натуральна бачна, што гэта шыі. Але потым да мяне сябар прыйшоў, кажа, а чаму ты не думаеш, што гэта яны просто косяць пад шыі, каб хайпануць? Я такі, блін. Ну, ці ім просто падабаецца тэхналогія, яны выкарысталі нейкую сетку, каб зрабіць сябе ж са сваёй фоткі, ведаеш, вось намаляваць сябе пра штучны інтэлект. Як мы выкарыстоўваем на нашых вокладках, правда, таксама. Вось, магчыма, так. Дарэчы, так. Але прызналіся, і вось вам рэальнасць. Яны вельмі знакамітыя, я бачу там шмат спамповак, усё такое. 1 000 000 слухачоў на Spotify. 1 000 000 слухачоў, грошы немалыя, трэба сказаць. То бок гэта натуральны штучны інтэлектуальны гурт, які ствараецца чалавекам ці некалькімі людзьмі. Мяне гэтая навіна крыху прыбіла, вось калі я гэты хайп пачуў, я такі падумаў, ну не тое, каб прыбіла, я падумаў пра сваё, пра YouTube. Я думаю, а што на YouTube у нас адбываецца? Адразу першая ж навіна, якую я знайшоў, кажа, што 4 з 10 самых папулярных YouTube-каналаў зараз ствараюцца штучным інтэлектам. Я спачатку не паверыў, я такі думаю, што за абздура, ну камон, які штучны інтэлект? Потым я пайшоў па спасылках, паглядзеў, і гэта натуральна так. Ёсць вельмі буйныя каналы, якія робяць, што ты думаеш, яны робяць? Ось як ты думаеш? 30 мільёнаў падпісчыкаў. Так, што яны робяць? У меня адразу чамусьці нейкі дзіцячы контент прыходзіць у галаву, нейкія шаркі, гэта все. Адзін з каналаў на 10 мільёнаў падпісчыкаў робіць, называецца Monkey Prankster. Яны просто генеруюць відосы, прычым такімі дастаткова старымі сеткамі з маленькім кураняткам, які ў нейкія абставіны трапляе. Даюць нейкую звычайную назву, і там просто мільёны праглядаў. Ну вось, Алёха IT-барада сядзіць, інтэрв'ю робіць, і няма 10 мільёнаў. Ці робіць нейкіх абезьянак, якія размаўляюць, як чалавек, нешта распавядаюць. І я такі думаю, бляха, а гэта глядзяць людзі. Потым другая тэма. Окей, з гэтым разабраліся. Генераванае відэа для дзяцей не толькі. Другая галіна, як ты думаеш, якая самая буйная? Так, дзеці былі, ну, відэагульні, напэўна, нейкія. Не, нават не блізка, але звязана з папярэдняй навінай. Это музыка. Masters of Prophecy называецца канал, 31 мільён падпісчыкаў. Так. І яны просто кожны, нават ужо не кожны дзень, выкладаюць згенераваную музыку на тэму synthwave. Synthwave. Такая электронная музыка 90-х, бягучы па лезвію, я не ведаю, з якіх-то такіх фільмаў кіберпанкавых. Яны просто генеруюць гэтую музыку праз Суна, хутчэй за ўсё. Яны часам робяць відэаряд, але ён такі вельмі таксама просты. Хутчэй за ўсё закінулі які-небудзь мінімакс, зацыклілі. Ці робяць вокладку праз Midjourney і выкладваюць. І ў іх кожны
трек набірае мінімум па 300 тысяч праглядаў, канал існуе ён год існуе. У яго 30 мільёнаў падписчикаў. Музыка. Штучна. Прыгожа. Так. Я просто вафельву быў з гэтага. Мне яшчэ падабаецца, як называецца гэты артыкул Robot Revolution, YouTube no longer requires you. І гэта таксама цікава. Ведаеш, мне цікава стала, ці гэта дзірка нейкая ў Ютубе, можа быць, што Ютуб перанакіроўвае шмат трафіку на каналы, якія генеруюцца штучным інтэлектам. І хутчэй за ўсё не. Я недавно таксама бачыў навіну, тут я, на жаль, забыўся ўключыць, але цяпер YouTube не будзе манетызаваць каналы, якія створаныя шый. Там я памятаю гэту навіну, але не памятаю, там былі нейкія акалічнасці ў гэтай навіне. Там быў бы вялікі гвалт, не гвалт, там непаразуменне было ў аўдыторыі, як YouTube будзе разумець, што шые, што не шые. Ось, гэта самая вялікая праблема. Там таксама было цікава, я чытаў, што Google стварае VO3, увесь YouTube поўны гэтых інтэрв'ю дурацкіх з катамі, і потым YouTube адключае манетызацыю. Сам сабе супрацьстаіць сам з сабою. Але, ведаеш, я пайшоў далей, я вырашыў паспрабаваць прыяднацца. Я падумаў, калі гэта сапраўды так, YouTube прасоўвае такого кшталту контент, то трэба паспрабаваць гэта. Я паспрабаваў. Я стварыў штучны інтэлектуальны гурт пад назвай Дункел Сага. Дункел Сага, гэта з нямецкага перакладаецца як цёмная сага. Все у меня з цёмным. Ідэя вельмі простая. Мне падабаецца нямецкі рок, хаця не разумею нямецкую мову. Мне падабаецца удар пярсцёнкаю фэнтэзі. Я вырашыў паспрабаваць праз Суна і ChatGPT рабіць гурт, які з'яўляецца фолк-метал гуртом, спяваючым пра выбітныя падзеі з уладара пярсцёнкаў. Што я магу сказаць? Па-першае, музыка ачмуренная атрымліваецца. Мы можам включыць зараз? Зараз, напэўна, зараз не атрымаецца у мяне з пульта вывесці, але я спасылкі пакіну, можаце паслухаць. Тэлефона можаш включыць, калі хочаш. Ладно. Мне падаецца, было б цікава, бо гэта нешта тваё, правда? Гэта твой хобі-праект і... Гэта стала маім хобі-праектам. Я гэтую музыку цяпер слухаю. На Ютубе яна не пампіцца, ў сэнсе яна не набірае мільёнаў праглядаў. Там зараз 20 падписчикаў, але трэба сказаць, што я канал... ладно, я пра яго пісаў на расейскамоўных крыніцах, але туды прыйшло некалькі падпісантаў немцаў, якія мне каментуюць, і ў гэтым нічога незвычайна. Гэта звычайна так і здараецца на Ютубе. Калі ты ствараеш новы канал, твой контент на той мове, на якой ён робіцца, рэкамендуецца нейкім людзям. Таму нейкіх неверагодных грошай там няма, там ёсць 20 падпісантаў за некалькі тыдняў. Але я крышачку афігеў з таго, наколькі якасна генеруецца музыка на сённяшні момант. Я генераваў Суна. Да гэтага я карыстаўся Юдыё, і Суна значна наперад пасунуліся. Там можна рабіць, напрыклад, персон. Ты можаш згенераваць трек, калі табе спадабаўся голас, які там атрымаўся, ты можаш гэты голас захаваць і потым рабіць музыку з гэтым голасам. Ты можаш пісаць выдатныя тэксты. Прыватнасці, вось я нямецкую не ведаю, тэксты мне піша ChatGPT. Што самае цікавае, GPT-4o, не самая магутная мадэль. Яна піша самыя простыя тэксты, якія добра на музыку накладаюцца. Яна не перакручвае гісторыю, не прыдумляе нейкіх складаных канструкцый, яна проста робіць звычайную баладу. То бок ты выкарыстоўваеш ChatGPT аддзельна, а потым закідваеш гэта ў Суна, каб зрабіць музыку. Так, я пішу чату GPT, што ты мой асістэнт, кампазітар па стварэнню музыкі па уладару пярсцёнкаў. Такі, окей, я кажу, давай з табой разбярэмся, якія асноўныя падзеі здараліся там, эпічныя. Гэта будзе музыка метал, фолк, эпічная, цёмная. І ён такі кажа, ось тут у нас здрада гэтага Голума. Вось тут у нас бітва пры Рохі-Рыме. І крацей выпісвае. Тут у нас там вось Гэндальф з Барлагам. Я такі, выдатна, бярем Гэндальфа з Барлагам, давай пісаць. Ён мне піша тэкст, я іду ў перакладчык, гляжу, што там у гэтым тэксце адбываецца. Гэты тэкст закідваю ў Суна. У чата GPT прашу яшчэ зрабіць для Суна промпт для генерацыі гэтай музыкі. Ён робіць промпт,
закидываю гэты промпт і 30 разоў генерую. На подпісцы можна генераваць разоў 300 за месяц, можа і 1000. І з 30 абіраю тое, што мне больш за ўсё спадабалася, і просто выкладываю. Все. Літаральна 2-3 гадзіны. Вось у мяне ёсць трек, які заляцеў на колькі? Заляцеў на 300 праглядаў. Так, заляцеў. Schlacht Helmsklamm. Die Mauern zittern, das Herz ist schwer. Я, можа быць, уставлю кавалачак нармальнай якасці. Справа ў тым, што калі ты не разумееш нямецкую мову, то там увогуле не чутно ніякіх артефактаў. Ніякіх. Гэта спявае просто выдатны хлопец, у мяне там і дзяўчына, і хлопец ёсць. Прафесіянал, прычым ёсць і рыфма месцамі, і гісторыя, музыка вельмі спалучаюцца па адчуваннях. Вось гэта песня пра Арагорна, пра то, як ён там была адна вельмі буйная бітва, і ён там амаль што страціў усё войска, але прыйшоў Гэндальф і яму дапамог. Гэта песня пра сяброўства паміж Арагорнам, яго адчуванні падчас гэтай бойкі, як ён чакае гэтага Гэндальфа, і Гэндальф прыходзіць. Музыка цалкам адпавядае настрою. Я ставіў гэту музыку сваёй маці. Мама сказала во. Пры тым, што мама ў мяне з музыкальнай адукацыяй, і яна штучны інтэлект не вельмі паважаю якасці вытворцаў, але тут незразумела адразу. Слухайце, ну, калі лайк ад мамы, тады, канешне, все. Таму пробуйце. Гэта робіцца літаральна вельмі хутка, і каштуе, там падпіска на Суна каштуе, ну, сколькі, 10 ці 20 $. І чат GPT можна бескаштоўна знайсці, бесплатны. І гэта можна рабіць. Стандартная такса $20, якая сёння дзесьці ўспявала раней, зноў дасць вам нешта новае, дасць вам новыя адчуванні, і гэта вау. Так, а ў нас з вами на сёння апошняя навіна, якая гучыць наступным чынам. Яна трошкі сумная, таму скончым трошкі на сумным. Чаму мужчыны абіраюць чат GPT замест сяброў і тэрапеўтаў? Чат-боты робяцца ўсё больш папулярнымі сярод мужчын, якія шукаюць эмацыйнай падтрымкі. Аднак эксперты папярэджваюць аб патэнцыйных рызыках такой сінтэтычнай тэрапіі. Вось. Ну, распавядай, што з мужчынамі не так. Што з мужчынамі не так? Ну, мы бачым ужо вайфы, вот это все так і так далее. Ладно. Насамрэч цікава. Для мяне таксама цікава, чаму мужчыны все ж таки раскрываюцца чат-ботам. То бок, мне падавалася, што калі ты ўжо закрыты настолькі, што ты не гатовы паразмаўляць з сябрамі, не гатовы паразмаўляць з тэрапеўтамі, тэрапеўткамі, то чаму тэхналогія... Ніхто не даведаецца, таму што... Ну так. Дзённік знайдуць. Тое, што ты схадзіў да тэрапеўта, дазнаюцца. А тут што? Тут просто чат. Пачаціўся і выдаліў. Прычым гэта не чалавек, які можа распавесці пра тое, што ты з ім чаціўся. Хто ведае, можа будзе цябе шантажаваць. Гэта проста сістэма, ты выдаліў усё, ніхто нічога не ведае. Галоўнае, каб бэкапы потым не злілі кудысь. Ну, я як чалавек, які... Я разумею гэтых дзядзюк. У сэнсе, я разумею амаль што кожны, хто, напрыклад, не ходзіць да тэрапеўтаў, ці я не ведаю, не падзяляе сучасных каштоўнасцяў, можа быць, нават недзе перагібае да меншасцяў, але мае галаву на плечах, а я ведаю, што такія людзі ёсць, бо я такім чалавекам доўгі час быў. Яны ўсе заўсёды думаюць самі з сабою, што, можа быць, яны неправыя. Але ці то пагарда, ці то сарамлівасць, ці штосьці яшчэ, ці якісьці досвед з дзяцінства, можа, нават, ён замінае ім пра гэта размаўляць з іншымі людзьмі. І калі ў цябе з'явіўся чат, з якім ты можаш пра гэта пагаварыць, я лічу, што гэта выдатна, таму што такія людзі нарэшце могуць выгаварыцца, па-першае, а па-другое, хай і паслухаць не чалавечую, але нейкую думку на гэты конт. І, можа быць, пайсці да наступных крокаў, распавесці пра гэта, пра сваё
стаўленне паразмаўляць пра гэта са сваёй жонкай, сябрам, дзядзькай, маці і змяніць у выніку сваё стаўленне да рэчаіснасці і можа зрабіцца лепш. Я просто упэўнены, я ведаю гэтых дзядзек, я быў такім мужиком. Вось. Цікава. Я зацытую адзін з прыкладаў, адзін з выпадкаў. Адзін з такіх выпадкаў з практыкі ўрача гісторыя 36-гадовага Харі, супрацоўніка аддзела продажу. Пасля шэрагу крызісаў, інсульту бацькі, расстання з партнёркай і страты працы ён паспрабаваў розныя формы падтрымкі, але толькі ў размове з шыі адчуў, што яго сапраўды слухаюць. Паводле слова мужчыны, ChatGPT аказаўся пастаянным, неўтомным і неасуджаючым суразмоўцам. У выніку Хары пачаў тэрапію і змог аднавіць дыялог з бацькам і вярнуцца да актыўнага сацыяльнага жыцця. І гэта, хутчэй, добры прыклад. Калі праз ChatGPT чалавек дайшоў да тэрапіі, да рэальнай тэрапіі, так, і вярнуўся ў рэальнае жыццё, тут, канешне, ёсць розныя шляхі, і часам да рэальнай тэрапіі можна і не павярнуцца. Но вось такія прыклады. Мы ж ужо абмяркоўвалі ў папярэднім выпуску падобныя тэмы. Нават. Так. І нават у першым. І я, ведаеш, я тут яшчэ падумаў такую рэч, што мы тады казалі, што трэба псіхолагамі карыстацца псіхалагічнай дапамогай сапраўднай, не забывацца, што гэтыя машыны, ўсё, гэта не людзі, яны, хутчэй за ўсё, яны не даюць рэкамендацыі медыцынскага кшталту, напрыклад. Я зразумеў, што цалкам усе сістэмы папулярныя, яны ж накіраваны на тое, каб у выніку цябе перавесці да спецыяліста. Вось калі забыцца пра Грока, які накіраваны на Маска, чаты, GPT, Gemini, усе астатнія, калі ты з імі будзеш па псіхалогію размаўляць, яны так ці інакш будуць цябе схіляць да таго, каб ты ў выніку звярнуўся да спецыяліста. І я падумаў, што гэта клас, гэта добра. Так? Гэта правільны такі накірунак, у якім гэтыя сеткі распрацоўваюцца. Вось ты паразмаўляў, распавёў пра свае праблемы, а яна табе спачатку неяўна, потым яўна кажа, вось, пайдзі ўжо да жывога чалавека. Пакуль гэтыя сістэмы не замыкаюць чалавека самі на сабе, мэтнакіравана, мне падаецца, гэта ўсё добра вельмі можа скончыцца. Так, галоўнае, каб не з'явіліся, ведаеш, вось гэтыя бясплатныя сеткі, так, якія трошки зафантюненыя, змененыя, так. Ну, Грок, таму прыклад. Я думаю, што Грок мог бы стаць такім першым глушным кандыдатам. Грок, гэта ўжо так. Ну, і таксама, так, вялікія фанаты Маска, магчыма, будуць карыстацца толькі ім выключна. Я не ўпэўнены, можна насамрэч праверыць, ці Грок кажа, калі ласка, звярніцеся да спецыяліста, я толькі даю вам такія тэарэтычныя парады. Можна будзе таксама насамрэч паглядзець, наколькі яны вырашылі далёка пайсці. Я просто уявіў сабе, ты з гэтай з Wi-Fi грокаўскай размаўляеш, там яна ж не да канца распранаецца. І ў нейкі момант яна такая, прабач, мілок, але каб распрануць мяне далей, табе трэба звярнуцца да натуральнага спецыяліста, і там спасылкі на OnlyFans, ведаеш, тыпу, вось табе спецыялісты, да іх звяртайся. Так, я б не здзівіўся вельмі моцна, калі б такое пабачыў. Добрая манетызацыя, я лічу. У Гроку, так. Маск геніальны бізнесмен, геніальны. На гэтым мы сканчваем 3-й выпуск падкаста «Каласы пацярпом шыі». Мы ўдзячныя вам, кожнаму і кожнай, за вашы каментары. Праўда, дзякуй, што выпраўляеце нашыя памылкі, дзякуй, што раеце. Мы чуем ваше жаданне пачуць нас на Spotify і іншых падкаст-платформах. Мы імкнемся да гэтага. Вось ужо 3-й выпуск. Мы вельмі спадзяёмся, што пасля 5-га мы ўжо сапраўды зоймемся гэтым, і вы нас зможаце пачуць і там, каб вам было зручней гэтым карыстацца. Прыходзьце ў каментары. Ну, і давайце. Так. Я хацеў сказаць, што каму не хапіла нашай рубрыкі з выпраўленнем адно-аднаго, то чакайце наступнага выпуску. Прыйдзе Эмілія і накідае нам за 2 выпускі. Эмілія, калі ласка, выпішы ўсё, і мы пачнем наступны выпуск з выпраўлення. Гэтага выпуска было шмат, я трошки заўважаў таксама падчас. Ось, але мы спадзяемся, што мы прынеслі вам цікавыя навіны, пра якіх падумаць. Калі ласка, прыходзьце у спасылкі, паклікайце, паглядзіце відосы. Некаторыя вельмі смешныя, некаторыя сапраўды пакажуць вам нешта новае. Падумайце, можа, захочаце пагенераваць музыку, як гэта робіць Лёша. Падпісвайцеся на яго праект таксама. Лёша, заставь таксама на свой праект. Так, канешне. Doomkill Saga. Шукайце нас на самых буйных пляцоўках. Пакуль што інтэрнэт. Супер. Дзякуй усім яшчэ раз і да наступнага разу. Пока-пока.
Пакуль. Дарэчы, мне за пакуль так насоўвалі калісьці. Мне хтосьці казаў, што пакуль гэта, ну, тыпу, дакуль, дасі. Вось пакуль. Пакуль пасюль. Калі ласка, Аргументацыя скажыце, так сабе пакуль. ну, пакуль пасюль. Што пакуль? Пакуль засталося ці што пакуль? Не ведаю, я заўсёды пакуль казаў. Як вы кажаце да сустрэч? Напішыце таксама ў каментарах, Так, вельмі Калі цікава. ласка, як нам правільна казаць, каб нам не насоввалі, як кажа Лёша. Всё, пока, пакуль. Пакуль.